цацкамі раблю. Церабонік. Бонік. Бонік. Я не левон, але можеш мяне покусаць. Консервы рыбные с бульбой и драники? Не, ну нафиг. Не треба так больше вас. Полымяная прапанова! Новая цацка нашей компании, всего серии номер 1488. Лялечный Адольф. Идзе ў комплекте с лялечными габрэями и лялечной духовкой, как ваши деточки могли. Хвилинка эдукации на канале Тодзи. Футарал — то самое, что футляр. Учите мову разом с Тодзи. Тодора. Крадется. Он крадется. Я поспел натиснуться, але занадто поздно. Ты только поклич. Я заберуся в твой форт вельми глубоко. Не перебор. Давай. Не у той бок глядишь, твой микрофон. Повинно быть готичненько. Здорово, мужики. О, у меня гука не было. Ё-моё. Зараз включу и пиво включу, и горелку включу, казав. Горелки у меня нема. Так, зараз. Расставляюся. У меня, карацей, сегодня вельми сумный настрой. Я недавно его сапсавала крама, якой я купил лишь за опушні гроші. Crimson Desert хайпове. Я хотів його сьогодні стримити. Але, ну там, типу, крама показує, що можна активувати у Польщі. Я такий, ну, класно, окей, криху тоннейшим. Остатні, типу, Global регіон і все таке, ну ладно. Беру, а там... Хрен тобі. Нельзя активувати у Польщі і все. Ой, уже боты пришли. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дайте я шлепну бота, а. Там туаз. Ага. Пришел. Ведь... Ой, боты. А ты батыш летаем, солдат. Ой, сикарайте, я теперь сижу без грошей и без гульни. Охуенно. Настрою дома, як у говно одразу. Покуль я... час ідзе, якби хайп тройну сыходзіць, якби, ну, ладно. Не паглядзяць беларускія гледачы хайповую гульню. Ну и ладно. Так, где там ключись назад пиво? Хотя бы пиво, похуй, это выпью. Дашборд здесь тут на... А чему ты хук купляешь, а?
Эй, так. М, Пробилось. Optional points. Подупил. Такое Ерика за душу. Появилась. Ловишек. Саме дякую за душу. І за гідрацію дякую. Вась. Такс. Это треба поставить на подлогу. І ложу. Я зараз такий срач на столі. Просто не уявляється. Мне тут просто все, что могло, что я мог приволокчи, собі на стол покидать, я все принес. Зато мне пришла классная пачка бронзолета. Примерная пачка. И с добрыми хлопчиками и девчонками я може на отдых покажу. И мне пришла лямпа. И это самое может быть с добрыми хлопчиками и девчонками. Так, енергос у шорош не стоїть. Ось так я п'ю енергос. Це енергос навіть половини не вип'ю. Так, нож. Кого кота не принес? Чому у пригожуна усі от віша настрой сапсувався? За копірок. Второй месяц обсовался, я уже распоминал, потому что я купил хайповую гульню, за немалые гроши на небе. Крама писала, что можно активовать у Польши, а активовать кнопнулося нельга. И теперь, ну, типу, треба чекать от 3 до 5 працовных дзён, пакуль там крама гэта раздупліцца і верне мне грош. Я уже зрабіў тикет у суппорт. Что за херня? И небо такие лiterально за хвилину просто поглядели этот тикет, такие, ну чал даруй, типу. Мы ничего не можем зробить, мы эскалюем это до селлера. Я такие, окей. А теперь не перекрикивай музыка. Ще и микрофон громче зроблю. Ой, ладно, хрен з ним. Неприємно, конечно, кривдно, але як треба жити далей. Так, тут я все поуключал. Ось, коротей, дороженькие мои. Сегодня мы будем гулять у Люто. Это хоррор и, короче, ось, Крипятница. С Крипятничкой вас, мои любимые и добрые большие. Давайте не будем долго откладывать и погнали, короче. Давай, гульня. А? А? Где я? Да я нахуй. Ау! Ау! Так, ладно, я не барашек, окей. Или да я нахуй. Іншую копію покуль чекаєш, ну блін. Шкода грошей. Until little by little everything in its path is buried under the sand. Здесь бла-бла-бла, все хреново. Пчела снежная бура, ой, снежная песчаная бура, и давай засыпать песком меня. Скажем. Коль меня всего не засыпало, типа. И? Fortunately,
Sam is used to his many На recurring щастя, Сем nightmares, призвичаюся although he до hasn't had таких this ночних one for a кошмарів long життя. time. He doesn't know what Але it такого у means, його ще не було. but Він не whatever ведав, it що це is, означає. it's happening again. Але, ну, типу, воно і знову відбувається. І воно відбувається і знову. Бляха, ну навіщо робити гульні... Блядь. Ой, блядь, ну не треба робити з 21/9 гульні, блін, для 16/9. Ну не треба робити таку хероту, боже. Відключить гэта відомо нельга. That was weird. Було For a дивно. brief moment, Sam На короткий stood момент Сем completely still. застив. І good morning написано. Доброї раниці, ну, это, і нехай щастить. Алло, есть кто? Ты мне наполохать думал? А, свежальник? Ха, хрен тебе, я не наполохаюсь, я не боюсь. Пошел в сраку. Тут кто? Девчонка некая, мужчинка некая. Все некие мужчинки. Ладно, классичные. У меня такие срач, что я не могу на вас нести. О, нашел. Мемы. Пиво я коли что активовал, Еловиченко. Где? Так, мимасик. Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим. Ось такі мімаси река. Правда, не вельми добра башня його, бо у мене підсвітлення... Може мені просто треба зробити менше яскравість підсвітлення? Воно занадто яскраве. Ти після ушора. Go! Дякую за півасик, дякую. Так, ось, опс. Ну слухай, я зробив. Менше яскравість, здається, лепше стало. 20 соточков хопить. У меня есть. Вот это. От кукурузки. Мило. Так, 8 мас. Так, значно лепше стало башня его теперь. Это я река после вчерашнего. Вот буду мыться, а ты пей. Будешь мыться? Ну, это... Добро тебе помыться. Не утопиться. Так, пивасик. Ой, зараз і настрой полепшится. І нахрен мне не треба гэты Crimson Desert, нахрен мне гэты хайп не треба, нічога мне не треба. У меня есть цудоўныя Еловиченко, у меня есть цудоўная Эрика, мои лепшие глядачки, самые отданные. Мне больше никто не потребный. Ось. Так. Зараз я ще і півасика вип'ю, і все буде добре. Так. Де? Де ж борт? Де мій дешборд? Так, я напрацюю. Добре. Так. Пивас. Ну. Подымем наши келихи и выпьем, напевно, не чокаяся за Чака. Коли не ведали, помер Чак Норрис.
ва ўзросце 86 гадоў. Цудоўны быў мужик. Ну як памёр, ён пайшоў гэта апіздзюліваць смерць, апіздзюліваць Люцифера, апіздзюліваць Бога і увогуле чарцей ганяць. Карацей, ён перайшоў у стан Думгая, ён пайшоў ябаць чарцей. Ось, за Шака, і яшчэ сёння дзень нараджэння Чэстера Лінкін Парка. Не чокайся. О! Какое горькое пиво. Этой бляшанки хотя бы сдать можно-то? Ну хотя бы сдать их можно, ладно. Пойду сдам потом. Будем мне еще на пиво. Будем мне додатковый инкам, так бы мовить. Як він робив штодзень? Сам падрыхтаваўся выйсці з хаты. У мяне піяніст у хаце жыве. Адкуль тут піяніст? У мяне няма фортэпіяна. Не бачна. У мяне няма, не, у мяне няма фортэпіяна. Не, няма. Алло, опустите! Ой, які мышаня. ЛГБТ. Причем тут рек? Типу, ЛГБТ сердечко і запис. Типу, там записується ЛГБТ. Там записують у ЛГБТ, напевно. Пустите, мне треба записаться у ЛГБТ, коли ласка. Мне треба валідація і недостатково ЛГБТ. Пустите мене. Ух, паскуди. О, я ж, бляха, треба, напевно, ще оці все написати було. Я все забываю. Настолько у меня с настроем хреново, что я все позабывал. Так. Три пятница. Господар СТ2. Люто. Гуляем. Так, і напевно треба ще примацувати вияву. Copy image. Який дивний запах пішов. Багаття. Так. Ой. Стримінг. О, люто. Не next, а now. Використовую фігню одну приблуду, капосить одночасово у 30 сетки. Ну давай, пості. Давай. Ой, яшчэ. Треба ж, напевно, запостити тут гэтую посилочку на відосик. Сьогодні випустив відосик. І його варто усім поглядеть, він смішний. Так. Ой, я ще і на YouTube запустив трансляцію. Нахрена я це зробив? Там ніхто не буде сидіти. Где? Угу. Обагулить. Певать. Смешный видосик.
Видосик. Чат. Так, бляха, где... БС, чему у тебя нема кнопки замацовать? Курче ты. Курче. Пин. Оп, пин. Yes. Yes, Мануэль. Yes. Всё. Сити. Что, ну, угорает так. Ну, я. Роуджу комат. Як яно. Так. І вияви незразумелые некие. Что это увогуле намалявано? Помню. Ладно, Сэм, погнали. Мануэль Пинт. Все. Ось. Нет. Так. Лямпа. Лямпа не включается. Мне здаецца, гэта нейкая вядомая карціна, не? Дайте-ка я проверю. Ажно ж цікава стало. Ну-ка, что там за такое? Ну-ка, покажите. Жан-Батист. Ну так, Содом. Так, як я и подумал. Это спаление Содома картина. И что, теперь без содомии? Только трэш-угар? И все? Як же содомия? А что тут? Так, перевозим рэчы. Ага, переезд у прогрессе. Это Старости Стейрс? Мой покой, ванный покой, горы, так, сходы. Угу. Что все перевозить, скоростей? Не все еще запаковали. С палением Содома содомия не зникла? Ну, конечно, она не зникла. Содомия это весело. Люди любят это веселое. А что там такое лежит, Ники? Чему Гульня такая мыльная в угле? Але сегодня он выглядал неким разгубленным. Магчыма, праз пераезд. Бляха, я памятаю, я гуляў у дэмаверсію гэтай гульні, она была вельмі крыповая, але тут гэты апавядальнік, ён змяняе просто тон гульні, і яна пакуль успрымаецца ніфіга не як хоррор. Ён паспрабаваў адчыніць куфар сваёй бабулі. А што? Ай, нахрен. Ён не ведаў, дзе ключ, во, што там сказалі. Бляха, як мяне раздражняе тое, што гэтая гульня ўж у 21:9, у 16:9. Сутарэнне. Сэм баяўся цемры, але да гэтага сутарэння ён прызвычаіўся. І нават адчуваў сябе больш-менш сейвова, як это бяспечна ў гэтым месцы. Дзякуй. Мне ежу прынеслі. Теперь у меня яшчэ меньше стало места на столе, у меня и так его не было. Калі апавядальнік пачне казаць, што мы кагосьці забіваемся, нас нехта забівае, гэта будзе хоррор. Паглядзім, што будзе далей. Я не спойлеру сабе, не глядзеў праходжанне. Зноў гэты сімбаль, які сімбаль. Это пауза. Бляха, ну чал, ну што ты... Что значит гэты символ? Это просто знак паузы, ну. Як его перекрутить? О, ну. Спыніць видосик просто. Я не памятаю, калі я пачаў бачыць гэты сімвал. Упершыню пабачыў гэты сімвал. Але цяпер ён паўсюль. Нібыта ён мяне пераследуе. Ён не выглядае так.
Яно не падобна на тое, што гэты сімвал прыйшоў з маіх начных кашмараў, жудзікаў. Таму што ён з'яўляецца ва ўсіх іх. Што б гэта не было, падаецца, гэта штосьці, што я бачыў раней. Дзесьці яшчэ. Яно пачынае мяне непакоіць, я ненавіджу гэта. Я спадзяюся, я змагу знайсці... Што гэта? Каб і штосьці з гэтым зрабіць, выкінуць неяк яго з галавы. Ну окей, ну дзве нейкія лініі, бош. Так вось жа гэты сімвал, гэта картачка, дзе ты гэта бачыў? Ну камон, чал. Вось, літаральна побач ляжыць гэты сімвал. Ён ляснуты, гэты сэм, дароў метэагоры, дзякуй за душу. Каса. О, каса! Это ён вывучае нейкую мову, гішпанскую, напэўна. Каса. Ну, типу, хаос. Ом. Каса, гэта по-гішпанску. Добрый вечер, добрый. Муфаса. Каса. Микаса эс ту каса, ну. Ола, кабронес. Это все, что я ведаю по-гішпанску. Ола, кабронес. Напэўна, з гішпанцамі лепш так не размаўляць. Здаецца, гэта можа не вельмі добра скончыцца. Блин, нормальная такая даміна, нахрена пераязджаць кудысьці? Ты зноў піяніст. Зноў яго прыпадак галавой фортэпіяна б'ецца, ну. Так, чытаць. О, Джоэл Хейл. У памяць Джоэла Хейла 60-х. Ну, нормально пожыў, 69 гадоў, хопіць. Выйшаў на пенсію, і все, і давай это, памірай. Наўпрост зараз я ў іншым месцы. І нават улікуючы, што мы раздзелены, я бліжэй, чым калісьці быў. Я ў сярэдзіне твайго сэрца. Дарагі Джоэл, твая прысутнасць... Ой, одна твоя присутность. Так, не, мне треба... Не, где там транслейт? Я не хочу запарваться и долго это все читать. Одна толькі твоя прысутнасць рабіла самыя балючыя моманты нашага жыцця нашмат лягчэйшымі. І гэта было таму, што ты заўсёды імкнуўся стаць пазітыўным, знайсці пазітыўны погляд на свет, нават калі свет табе не дазваляў. Мы заўсёды з радасцю расказвалі анекдот пра той дзень, калі страціўшы працу, ты вярнуўся дадому з вялізнай кучай кніг, усміхнуўся нам і сказаў: у мяне больш часу. Это просто анекдот. Ідэальна апісваў цябе. Ну, типу, ну, цяпер у мяне больш часу. Это просто анекдот, жарт. Ідэальна апісваў цябе. Цяпер цябе будуць памятаць по-рознаму, але перш за ўсё, як добрага чалавека, вельмі сціплага, які дазваляў свайму духу гаварыць за яго. Нам сапраўды вельмі ж пашанцавала быць у гэтым жыцці з табой, і цяпер мы тыя, хто хацеў бы сказаць: у мяне больш часу, каб проста правесці яго з табой. Мы спадзяемся, што ты знойдзеш спакой, дзе б ты ні быў, і што добрыя душы вакол цябе адчуюць шчасце ўбачыць тваю чароўную усмешку. Мы любім цябе. Ну, Джоэл Ф. Так, гідрацыя. Здароў, Драган Вульф. Дзякуй за вадзічку. Рад цябе бачыць, як вы там пажываеце. Я гідрацыю так зроблю. Это гарбата. Не глядзі, што яна по колеру... Гэта гарбата, так. Не глядзі, што по колеру іх піва, гэта гарбата. Галоўнае, каб не 69. Як эфектыўна-то channel поінты зліваюцца-то. Гарбатка. Гляджу і гляджу. Анекдот ангельскі — гэта гісторыя жыцця. Ну так, гэта проста гісторыя жыцця. Распавядала добра пра Джоэла. І хто такі Джоэл? Это іх, тыпу... І таму і пераязджаюць, што ў іх Джоэл гэты памёр?
30-е. Что 30-е? Ну так, это гішпанський. Spanish Private Lessons написано. Напевно, гішпанська гульня. Продається, real estate. Ауторок. Для гэтых павітацца з сапраўднымі гішпанцамі, тут ваши два варыянты. Або паб'юць, або сябруеш. Это як рандомнага поляка морда назваць, ну. Я гляджу знаёмы хоррор. Я яго праходзіў у дэмку, я гуляў. Дэмка мне вельмі спадабалася, бо там былі... Там галоўны, ну, там усе крыповыя... Раптам Сэм пачаў бегчы. Ён, напэўна, спяшаўся. Рукі гішпанскай — гэта вельмі папулярная штука ў Амерыцы. Ну, вядома. Там... Мексика побач. Бог мяне вучыць механікам. Вось. Новы дзень, і ўсё яшчэ без парадак у хаце. Сэм зрабіў ледзь-ледзь прагрэсу. Штосьці павалілася. Вось, і там былі ворагі, просто тыпу чалавечая фігура, накрытая прасціною. І гэта выглядала вельмі крыпова. Морду па-польску, гэта, ведаеш, такое вельмі фамільярнае... Это вельмі фамільярнае звяртанне да кагосьці, тыпу братуха ці... Ну, такое, штось, тыпу такога. Але гэта, ну, яно толькі для вельмі блізкіх сваіх, якія разумеюць, ну, нармальна. Па сутнасці, як бы за такое таксама можна выгрызці в Польшы. Але, ну, сваіх морду, як бы нармальна называюць, і гэта, тыпу... Ведаеш, як цемнаскуры N-word выкарыстоўваюць, N-слова. Адно-аднога называюць, вось так палякі могуць морду адно-адному казаць. Але не морда, а мордо. Мой мордо, так. Ну шо, чэщ мордо! Курва, моё жыццё опісвае так. Ключика ўсё яшчэ няма. Я ж знайшоў нейкія ключы. Ой, што тут з тварам стала? Дзе машинка? Я знайшоў свой скетчбук. Яму падабалася выражаць сябе малюнкамі. Але аднойчы ён перастаў гэта рабіць. Самавыражэнне. Так, паглядзець скетчбук. Нормально намалявана, шо. Скажеш. Я зноў іх бачыў, напісана. Ой, зноў гэты сімбаль. Лініі, прастакутнікі, bars, як гэта перакласці? Зліткі, типу, не. Прастакутнікі. Ау, ау, what does the fox say? Ау, нібы прывід. Я адчуваю сябе нібыта прывідам. Некаторыя старонкі адсутнічалі. Алло? Ой, я там бачыў нейкі нумар дзесьці. Дзе я яго бачыў? Дзе я бачыў нумар? Дзе я бачыў нумар? А, каля увахода. Ну што, мордо, дасёрбаў бордо? Так. What does the ghost say? What does the ghost say? І лязгае гэтымі ланцугамі. 555-19-90. Сам себе патэлю. Маленечкая гісторыя. 555 гэта нумар, код у ЗША, які зарэзерваваны за кінаіндустрыяй. Гэтыя нумары выкарыстоўваюцца выключна ось як фейкавыя нумары. Ось, а любы нумар, які пачынаецца з 555 у ЗША, гэта фейкавы нумар. А ні в однаму штату, а ні в однаму рэгіёну нельга браць гэтых код.
Просто каб не было такого, што гэтай у кінаіндустрыі дзесьці ў кіношцы паказваюць чыйсьці нумар, і можна будзе па гэтаму нумару там просто патэліць па рандомнаму, каб не было такога, што будуць камусьці рандомныя званкі прыходзіць. Ось, алло, Зіма, ты курва ебана, так. Алло, алло, Зіма. Алло. Ви тэлефануеце ў шчаслівую хату. У нас мы перагружаны, і мы не можем вам нічым дапамагчы. Вось, дзякуй, блядь, я вам хату прадаю у вас, а вы мне не дапамагчы не можете. Охренеть, блин. Насамрэч, реально, у мяне ад гэтага апавядальніка вайбы Стэнлі Парабл, але гэта хорар. Not happy house, not so happy, так. Но дзверы не адчыніліся. Один день мне вспоминается Гунтер. You touch my tralala. You touch my tralala. My дин-дин-до. По нейкай прычыне Сэму чамусьці не замінала, што асвяжальнік паветра у гары актываваў сябе. Дык, бляха, там аўтаматычны асвяжальнік, він просто па таймеру спрацоўвае, што... Чаму мусіць штосьці быць не так? Хэппі хаус гучаў не вельмі хэппі, так. Алло? Ой, зноў гэты сімбаль. Што тут? Каса тут было? Я ж бачыў. Што напісана? Лай. Издёж. Чаму я? Я згубіўся, дапамажыце мне. Угу. Ахы. Такі што, гэта трэба да асвяжальніка ісці атрымліваецца? Ну-ка, хто тут напердзеў, што асвяжальнік актываваўся, а? Хто у маёй хаце? Я адзін жыву, хто тут пердзіць без мяне? За мяне. Я тут пержу. Ну вось, ён актываваўся, і што? Алло? Нікога. Дзе? Ось. Не пускаюсь. Усё яшчэ не пускаюсь у студыі запіси ЛГБТ. У ЛГБТ. Но у меня есть скетчбук, все. Это все, что у меня есть. Пустите меня далей. И там этот день скончится. Пятиподобная гульня. Ну, это хоррор психологичный. Кішэні, што я абасруся, так як я адна ў хаце з гэтага хоррора. Я, наколькі ведаю, не настолькі страшны. Типу, гэта насамрэч больш Волкін сімулятор са сваёй гісторыяй крыху крыповай. Типу, гэта крыху не тое, чаго я чакаў насамрэч ад рэліза гэтай гульні, ну, судзячы па дэмцы. Бо дэмка была вельмі крыповая, і яна мне гэтым вельмі спадабалася. Так что я думаю, невеликий шанец, что ты обосрешься. Спокойно. Так, что так. Это пятиподобная гульня? Не. Ну, типу, таких психологичных хорроров, як пяти, насамрэч да холеры, але эта гульня не настолько страшная. Так, не. Сиг, это скетчбук. Дарэчы, трэба будзе пяти яшчэ раз стрымануть. Але уже трымаеш парсоль побач. Вакол ложка рассыпаецца. Дарэчы. Не, люта гэта не ад украінцаў, але я разбіжаў. Дарэчы, карацей, вось бачылі заўсёды, ну, тыпу, я думаю, усе глядзелі гэта Supernatural. Гэта вельмі папулярны серыял, ён культавы, як тое, што як бы. А вот калі не глядзелі, ведаеце, што гэта такое.
Вось яны там пастаянна ад прывідаў рассыпалі соль вакол сябе. Чаму, курва, яны не дадумаліся ўзяць хулахуп, насыпаць у яго солі пад завязку і просто пераматаць, ну, разрэзаць, засыпаць туды соль, просто вось, ну, на ўвесь хулахуп. Просто носіць з сабой, ну, тыпу... Як все просто кинули хулахуп под себе, и все, и стойте себе у им. Взяли, подняли, конечно, можно еще веревочки привязать. Подняли, пошли. Бо там были такие эпизоды, где привид выкликал там некий ветер, гэты ветер сдувал гэту, здмухал гэтую соль. А можно было просто хулахуп взять. Блять, всему их вушить треба, ну. Ой, я думаю, я был бы это, вельми добрый, это... Хантер нас сверху и это звыш натуральное. Типу як гэты. Як его, давай. Ну. Ось такие был бы Хантер. Блять, что мне робить? Куда идти? Не пускают. И не пускают. Что за фигня? Не разумею. Я ничего не разумею. Ну я могу бегать, ключей у меня нема. Угору я ходил. Пердёж гейст. Но. Ой, дякую за душу. Дякую, Драгана Вольф. Дякую тебе за душу. Я буду берегши і буду вельми акуратно. А свержальник, ты меня не наполохаешь. Ключики, вот что треба было взять. Для якого это было звичайною справою гублять решту у хаті. Особливо у гэтым хаосе со скриню. Який жарт. Пердёж гейст, я ж прочитав, не? Я просто... Это так. Пердёж гейст усё гэта робіць. Чацвер. І хтось телить. Я не отказываю на незнайомые номеры. Але формула насамрэч подобная на 5. Ой, дару. Дару, рейдер, дару, богема, дякую за рейдик, як ви тут. Як ви там, это, поживали? Як життя-биття? Як достримила там, это, ягня своего? Не зарезали тебе, сподіваюся, ніхто? У лесі. Бунт ніхто не підняв без мене. Вишей яшчэ? Телефон, все телефонував, хто б гэта мог быць. Пердёж есть, вышэй. Прикинь, ты пасля смерти стаў прывідам, які, каб камунікаваць з жывымі, можа толькі пердзець. Ну, гэта вывучаць марзяночку прыйшлося б. Ой, дзякуй за душу, Ралів, дзякуй за душу, Гатхампер, дзякуй усім за душы, вось. Маркі таксама, дзякуй за душу. Где там гэты телефон? Кто там от мяне што хоча, блин? Ой, дзякуй за душу, так. Дзякуй богема за душу таксама. Все души, усе у скринішку, так. Кто там что хочешь? Алло? Алло? Меня нема дома. О. Ты чуешь это? Так? Там литерально уровень это кажется. Як долго ты збираешься игнорить гэта? Вось гэта чпок. Не рабі гэта, не дазволь яму ізноў цябе атрымаць. Кому? Піву? Позна? Дзякуй за то, што працягваеш сабскрайб. Дзякуй. Мне вельмі прыемна, і гэта для мяне вельмі шмат значыць.
Сапраўды, дзякуй табе шчыра. Покажешь, что душу в скрине не собрать, душнило так. И просто не глядели этих госбастерсов. Я, правда, крыху не побачив, що там казав гэты чал, типа не прослухав. Бесплатные подписки для тебя, задраники. Чому бесплатные? Prime гэта таксама подписка. Я цаную любые подписки. Для меня ўсё гэта шмат значыць насамрэч. Я не выдумляю, гэта сапраўды падтрымлівае добра. Цікаўнасць яго прывяла да вельмі дзіўнага адкрыцця ў сударэнні, знаходкі. Цікава. Кік дазваляе просто ўзяць і пачаць глядзець стрым з любого моманту. На Твічы гэта толькі за подпіску. Так, усё, я карацей вырублю нахрен кік. А то там значна занадта добрыя рэклямы там няма, глядзець можна дзе заўгодна матаць. Мяне ж тады ўвогуле ніхто не будзе падпіскі рабіць. Ну, тыпу, во што яно мне тады? Я ж на гэтым зарабляць не буду. Будзе абсолютно бесплатная праца. Ну, вырубаю нахрен кік. Ладно. Не, я не хочу ісці. Але, ну, у мяне ж няма выбору, так? Мне ж толькі туды ісці застаецца. Ключы я тут не могу знайсці. Я думаю, стрымы бескаштоўныя. Ну, так, яны бескаштоўныя, але як зарабляць-то хоць штосьці хочацца на гэтым. Бо гэта цяжкая праца, ты сам ведаеш, сам стрыміў. Вельмі цяжкая і непростая. Ключей нідзе няма, выйсці нельга. Ладно. Там няма забароненых слоў. Якіх, дзе? Юнацкае пытанне, давай. Адкажу на любое пытанне, нават пра сэнс жыцця. З вашага дазвалення мне трэба ў душ, так? В сэнсе забароненых слоў на кік. Які там забароненыя слоў? Ну, просто працуе платформа, працуе. Ці мае агульная гік і хікан штосьці? Но пэўны час мела агульнага крыху, бо гік калісьці гэта было абразаю і выкарыстоўвалася для людзей, якія, ну, амаль не выходзілі з хаты, там дупляліся ў нейкую там па нейкай сваёй тэме і все такое. Цяпер гік гэта ўжо больш-менш адбеленае слова, яно нармальныя рэчы азначае, тыпу людзей, якія зацікаўленыя там тэхналогіямі, гульнямі, анімэ і все такое. Хікан жа гэта чалавек хікікаморы. Гэта паходзіць ад слова хікікаморы японскага, якое азначае чалавека, які сядзіць пастаянна ў хаце, нікуды не выходзіць, не мае ніякіх сяброў, знаёмых і просто хаваецца ад усіх, ад людзей. Так што, ну, ўжо не мае нічога асобнага, польнага, агульнага. Ну, паглядзець твои відэо, але стрым пачаўся, завтра абавязкова паглядзім. Ну, паглядзі. Не, там класныя відэо, насамрэч, бо Ема зрабіла аграменную працу, вельмі класна атрымалася ўсё. А, у мяне піва скончылася, мне трэба піва схадзіць, зараз я пойду. Я сегодня стрымлю ў піжаме. Ха-ха-ха-ха. Што? Дзякуй за веды. Так. Ну, я толькі рады падзяліцца, зрабіць штосьці карыснае. Вось, відосик, калі не ведалі, вось ён там прымацаваны дзесьці у той бок, кудысьці туды паглядзіце, у чаціку у гары ёсць прымацаваная спасылачка на відосик праходжання дэмкі Tales of Meadows. Гэты відосик нашпігаваны просто мемамі пад завязку і рознымі адсылкамі. Монтаж рабіла Багема, і відосик просто багічны, мне вельмі спадабаўся. Мне хочацца яго яшчэ раз паглядзець, а я глядзеў яго ўжо ў розныя яго версіі, тыпу, некалькі разоў. Смешна.
В нашем комьюнити слово хіка давно вже лічиться мемом, чим речеисністю. Ну, не ведаю, як у вашем комьюнити. У нашем комьюнити хікан — это хікан. Это не мем, это человек. Ежа приедет завтра днем. Это что, треба викликать швидку ежевую допомогу? Где викликать її можна? На юши? А може туди ще і пиво? Скільки там часу? И душнила. Ха-ха-ха. Передушил. Ну, хика это, ну, это конкретное слово с конкретным сенсом. Типу, гляди, можна відрізнювати насамрэч різні форми. Хіка і хікан. Это хікан більше образливе такое. Я хіба ось так я можу это розмежовувати. Типу, хіка буде менш образливе такое, менш про жудасний стан чоловіка. Мы, здається, поели, а ось пиво можешь взять. Цените апдаун. Я ж не бачу ни хрена. Sam doesn't seem to be worried about what Тема не might be хвилювала. under that trapdoor. Подобно, что Сэма не хвилювало, что под этим Doesn't люком. look like a very good idea. На, вот уликиваешь, что спускаться туда и не выглядало как добрая идея. Блин, мне насамрэч прышпільвае гэта формат здаецца, ну типу як Стэнлі Парабл з апавядальнікам, але хоррор. Это цікавый формат, мне падабаецца. И голос, ну голос просто той же, что у Стэнлі Парабл. Може хлебушек. Еловишенка, что? Моточки, ну и моточки классные, так, я их сам малював. Бляха, пригожа, мне подобається. А это той символ? Это той символ отрымливается. Две лямпы. Так, где кто меня не будет полохать? Блин, пригожа. Алло, ё кто? Ага! Ага! Many questions were going through Sam's head. Шмат питання було у самому в голові. What Чи is гэта this реальность? place? Что это за место? Not quite your ordinary house, that's for sure. Докладно не твой звичайний дом, як я думав. Если побаловаться, балуйся кольки завгодно. Херач комбо, херач тут пирамиды и все такое. Я только рады активности, ты что? Особливо, коли готовлюсь з моїми емотками, які я з огроменною любов'ю і малював. Ерика ось пише, що сабравала сапраўдную хікаморы. Ён, правда, быў вымушаны выходзіць з дома на працу, працаваў на заводзе, але апроч гэтага ўвогуле не выходзіў з хаты. Пры гэтым прышпільны вельмі хлопец быў. Гэта не зусім хікаморы. Хаця, ну, хікі таксама ж могуць быць розныя. Звычайна, ну, типу, галоўны сэнс гэтага слова — гэта чалавек-затворнік. Ён, типу, горш за інтраверта нават, типу, ну, яшчэ, типу, глыбей у сябе сыходзіць. Больш, чым інтраверты нават. Поп-поп, так. Да яго звіннікам панове аніме хадзіла рэгулярна. Во-во-во, вось, класічны хікікаморы. Сядзіць дома, глядзіць аніме. У Японіі насамрэч гэта пэўны час, можа і дагэтуль, было аграменнай праблемай. Хікікаморства, хіканства. Тодор і сабака, так, поп-поп-поп-поп. Тодор і сабака. Треба було, напевно, ось так зробити. А, тут нема. Де? Тут нема. Жудас. Так, треба терміново додати сорс. Зараз все буде. Спокойно. Так, браузер. Existing. Featured. Оп. О! Хе-хе.
Ось. Ульян, вернися. Вернися в захоп. О! Все, Ульян тут. Так, что тут намалевано? Потенциальные назвы. Великая ложь. Сгубленная година. Синий покой. Прихаваны привіт. Немагчымыя сходы. Адбітак. Что? Що аніме на гэтую тэму, якое было спансавана рэальнай асацыяцыяй падтрымкі хікаморы. Welcome to NHK. Так? Давайте, описывайте мне аниме, а я буду называть вам назву. Ну, это докладное аниме, так зовется. Гуляемся в гульню, отгадай аниме. Фигуры появились. Класс. Нікого. Не пускаюсь. Здесь не могла зрозуміти, тому що було брати фінік, обглядіть аніме. Вінчестер, так. Поп. Ой, дякую, Река, за кліпчик, дякую тобі щиро. Ось, колись, у тыя старыя часы, калі інтэрнэт был дыалапавым, аніме так і распаўсюджвалася, ці записывалі на балванкі, ну, калі былі рэсурсы ў людзей, ці просто хадзілі з вінчестерам, з хардом, подключалі яго да кампа і пераносілі ўсё. Там яшчэ трэба было перамычкі гэтыя перастаўляць, каб там, тыпу, слейвы мастер, ну, там, каб з карэктнага вінчестера грузілася інфа, ну, гэтая сістэма, аперацыйка. Просто не памятаю назвы фільму, але памятаю сюжэт. У мяне вельмі добрая памяць на назвы. Нейкая дзірка. Была дзірка. Хтосьці вытраціў да халеры часу, каб яе зрабіць. Да, памажыце. Брейк. Ромпер. Тароў, Ладзік, тароў. Як ты там? Як жыццё-быццё? Вов на дискетах? Что? Які Вов на дискетах? Что? Что за жудасы? Цяпер мы Тодора не побачым у пятніцу у БС у сэнсе. У меня все одной грошей няма. Каб у Берстейшн ехаць. На мяне глядзелі два вока ў семры, гэта быў ягер. Ягер гэта так завуць кота. Драгонвольф. Подумала, может брать фінік. Вы ж не хату месяц збіраецеся. Пасля подумала про кветкі і таксама не зразумела, толькі пасля подумала про вінт. У сэнсе. У сэнсе замест. Калі можна разам. Так, бюджет не так. Так, будь осторожны с драбінаю. Калі тебе штосьці спатрэбіцца, я б лепш папрасіў па дапамогу. Табе не трэба ўсё рабіць самому, мама. Нахуй ты БС. Ну, гэта дорага. Слухай, там одно піва каштуе 20 з левым злотых. Гэта за 20 з левым злотых можна купіць 4 піва ў бедронцы. Ну, типу, камон. Это эканамічна неслушнае вырашэнне ў бары бухаць. Нам не перашкодзіла там нахерашыцца на Дзень Святого Патрыка. Разам вось з гэтым вось падаром. Мудзіла нажраўся. Гэтая скаціна на Дзень Святого Патрыка. Вось гэтая вось катабазіна на Дзень Святого Патрыка нарэзаўся настолькі, што накідваўся на мяне, накідваўся на багему,
Мне ён увогуле руку заламаў, блин, я под стойку зваліўся. Ён паводзіў себе настолькі дрэнна, што мне яго прыйшлося прыдушыць. Двойчы. Першы раз я нормально яго прыдушыў, як бы паклаў у капялюш, і ён нормально спаў, але потым ён прачнуўся і давай далей буяніць. О, удзіла, блин. Удзіла, кажу. Вось, але другі раз я перастараўся крыху, вось так вось яго заламаў, нормально прыдушыў, я крыху так. Всё, не, спокойно. Я яго прыдушыў настолькі, што ён вырубіўся, яму прыйшлося рабіць штучнае дыханне, і гэта і staying alive, staying alive, staying alive, staying alive, staying alive. Иди нахрен. Все. Вось, гэты спадар крыху ахранеў, і вось я дагэтуль на яго крыху крыўдую. Тыя самыя начы кліпы, пра якія ўсе кажуць, якія начы кліпы? Не скінуй праблемы з піва на цацку. Не, ён реально охренел, ён, блин, ён на богему накінуўся, ён это, па шах лапамі лупіў, блин, жаба гэта фанарэўшая. Так. О, финансовая грамотность подъехала. Так, я забыл адмацаваць. Эп. Вось, лупіў, правду кажу. Дякую за пивасик. Дякую, Лавіченко, не даешь мне это. Засумаваць. У меня, дарэчы, калісьці была моя асабістая дыскета, дзе захоўвала вершыкі ў блакноце і малюначкі ў пэйнце. Я вельмі ганарылася, бо ні ў каго з маіх равеснікаў такога не было. У мяне у бацькі, карацей, моя гісторыя з камп'ютарамі пачалася вельмі рана. Яна пачалася ў мяне больш за 30 гадоў назад. У мяне бацька прафесійны музыка, ён зарабляў тым, што пісаў музыку. Ён граў у польскім заездзе ў гэтым гатэлі жывую музыку. І перыядычна пісаў фанаграмы розныя, мінусоўкі. Для гэтага ўсяго патрэбны быў камп'ютар. Для гэтага выкарыстоўваўся Atari. Такі стары камп'ютар, Atari зваўся. І вось там якраз былі дыскеткі, там быў адзін з першых вось гэтых Windows інтэрфейсаў. Манахромны экран, вядома, монітор быў нейкі. І вось там я першыя гульні, напэўна, і гуляў. Але можна нават і раней. Першая гульня, якую гуляў, гэта быў Lord Runner класічны. Вось, і на гэтай Atari у выніку у бацькі скапілася там штук пад 100, напэўна, дыскетак гэтых. Там была скрыня такая спецыяльная ў яго, там дзе ў 34 рады з гэтай дыскеткі такія стаялі. І там, боже, так які там класныя гульні былі, там, напрыклад, Lemmings, класічная гульня, не так даўно зрабілі нейкія рэмейкі, якія былі. Goblins былі, здаецца. Яшчэ Індзіана Джонс быў нейкі. І ўсё, больше нічого не памятаю. Дакладна памятаю, Леммингсаў да халеры гулялі. Так. Леммингаў памятаеш, богема? Ты гуляла у Леммингаў? Гэта класная гульня. Так. Не даю просохнуць, так. І Лавіченко, не дай сабе просохнуць. Не дай мне просохнуць. Наша корова не дае просохнуць. Пачалася... Дароў, Кіру. Пачалася зварка другога 99-2000. Ну вось, а мне было гадоў, напэўна, 5, калі я першую камп'ютарную гульню пагуляў. Это было... Самае прышпільнае. Дзе гэта было? Калі мне было гадоў 5, напэўна, мы з братам патрапілі ў адзін з першых камп'ютарных клубаў, якія былі ў Кобрыні, у маім родным горадзе. Гэта было... Ніколі, просто ніколі не здагадаецеся, дзе, у якім будынку. Абсалютна ніколі. Давайте, дробат барабаны. Варыянты будуць? Трэба заказаць яшчэ піва. Так, я з Кобрыня, што такое?
Не Гарвей Канкам. Не дом культуры, але будынак побач з домом культуры. Ладно. Не буду таміць. Гэта было і не ў школе, не Ялавічынка, нават не ў школе. Гэта было у музеі. Это музей гісторыі Беларусі, гісторыі сусветнай, там нейкія артефакты ляжаць, там нейкія скепкі, і з палком там таксама побач гэты выканкам. На зуб кінуць. Добра, пагляджу. Вось, і гэта рэальна было ў будынку музея. Я магу нават паказаць вам этот будынак. Хрена там ужо. Мэпс. Не то. Мышка. Такс. Кобрынь. Так, это докладно Кобрынь. Так, это Кобрынь. Так, не Суворова. Фу, блин, мерзота просто. Сенсі, чому Суворова? А где? А як? Туалет. Сенсі, як мне цяпер... Чаму тут толькі музей Суворова? Там же два музеі, па сутнасці. Суворова музей, насамрэч, вось тут. Вось тут ён. Ладно, Google крыху не тое, штосьці ведае. Вось. Вось гэта музей, у якім быў першы камп'ютарны клуб у маім жыцці. І там стаялі нейкія старыя ZX спектрумы. Гэта я зараз разумею, што там, хутчэй за ўсе ZX спектрум стаялі. Вось там я гуляў упершыню у Лодраннер. У гэтым будынку. Архітэктурна гэта вельмі дзіўны будынак. У яго, вось тут, напрыклад, пераходы нейкія. Вось там ёсць пераход. Там ёсць дарожка. Але яна вядзе нікуды. Ад нікуды просто. Там няма дзвярэй. Ні ў адным, ні ў другім баку. Там пераход ёсць, а дзвярэй няма. І там увесь курва будынак, ён зроблены вось так вось. Ну і там вось такія вось штукі паказваюць, вставляюць. Типу артефактаў гэта мінулага. Вось, ён таксама тут. Гэта архітэктура гэтая просто абсалютна ляснутая. А тут нават, у гэтым музеі ёсць вежа для гадзіннікаў. Гадзіннікавая вежа. Вось яна там, тыпу, для званоў і ўсё такое. Але там няма званоў! Тыпу... Нафіга? Вось. Краяведчы. Вось, краяведчы музей гэта завецца, дакладна. Так, на зуб кінуць. Слава ТГ і ўсё досыцкае так школьных Кобрыні. Так што... Сяброўка з Кобрыні, то шмат чуе пра яго. Кобрынь класны, насамрэч. Прысылаю у ТГ... У ТТ, у тиктоку. Всё што... І відосы з дыскатэк школьных Кобрыні. Ведаю, што такое каташы. Уладзь, усё. Брацюня на вякі, усё. Просто, боже, вось, аграменнае табе сэрца, яны не змяшчаюцца ў мяне просто ў руках за тое, што ведаеш, што такое каташы. Ладно, окей, працягваем краяведчыства. Каташы, што такое каташы? Зараз я паспрабую на мапе знайсці просто. Дзесьці... У які бок тады трэба было ехаць-то? Дзесьці кудысьці вось сюды. Не, гэта не Дзівін. Це у гэты бок усё ж. Не каташы, не? Не. Корчыцы. Ляхчыцы, здаецца, тут. Вось, возера Каташы. Вось яно. Лепшае возера, дзе людзі любяць адпачываць. Гэта былі кар'еры калісьці пад Кобрынем. І вось такі прыгожы там краявід.
Люди нормально там тусять постоянно. О, вось менавіта так і тусяць. Вось, і там простое, што гэта быў калісьці кар'ер пясчаны, там, ну, там пясчаныя берагі, там пясчаныя пляжы, і людзі кайфуюць просто па-шчыраму. Тыпу, ад усяго сэрца. Вось такія вось там краявіды класныя. Вельмі прыгожа, і ну, як бы і вода нормально праграваецца, там не супер глыбокі кар'ер. Нормально праграваецца вода, цёплы песочак, чыстенькі, класненькі. Аграменныя горы вось гэтыя пясчаныя. Там типу холмы такія. Вось! Вось так вось, вось так. Пасля клубу так. Так само до халеры укладак, так, трэба позашыняць нахрен. Я перыядычна просто ўсе нахрен вымятаю. Карысна крадзіць, так само до халеры укладак. Дзяцей не разумела, чаму музей называецца краяведчы. У дзяцінстве, так? У дзяцінстве не зразумела. Не разумела, чаму музей называецца краяведчы, калі там толькі пра вайну і ўсё. Кобрань, курва, прыгожа. Кобрань класная, асабліва як зрабілі хуць-хуць-ху, як бы не тут, не на гэтым канале ўспамінаць такія словы, дажынкі. Там рэальна шмат зрабілі для горада, пабудавалі лядовы палац, вядома, пабудавалі аквапарк, пабудавалі, аблагародзілі парк, там паўсюль паклалі сцежкі нармальныя гэтыя, ну, гэтыя ходнікі. Трэба на каташы дакладна, так на каташах класна. Вось, і там просто да халера казаў, што не трэба рэгістрацыю. Ну, адкуль мне ведаць, што калі будзе актыўны чат, калі не, як бы, ну, што ты паробіш? Дажынкі. Я не памятаю, калі шыра, калі дажынкі былі. Я дакладна памятаю... Ладно, окей, працягваем далей глядзець. Окей. Зараз паглядзім. Можа тут не будзе фотак. Ну так, адкуль яна возьмецца? Дзе хата маіх бацькоў? Працоўная, мопраўская, Сябарская, не. Чкалова, вось тут хата маіх бацькоў, але так, няма фотак, это трэба ісці на сервісы, якія былі, якія могуць фоткаць там. Google, на жаль, не можа. Не, я не хачу на Яндекс ісці, відавочна. Вось, просто паверце мне на слово. Вось там, карацей, дом маіх бацькоў, і там, карацей, у чым прышпіл гэтых дажынак быў. Клалі новую дарогу, і як бы, ну, як заўсёды, кладуць дарогу у Беларусі, гэта просто... Боже, як жа яскрава. Яны просто, вось, з кожным разам асфальт не здымаюць, то бок кладуць новы асфальт на стары асфальт. Прынамсі, у нас у Кобры не так было, і ў выніку вось гэтае наслаенне у нас зараз розніцы вось бацькоўскай хаты, дзе гароды, там усё такое ў матулі, сад гэты персик, там ужо, блядь, амаль метр было пэўны час розніцы ў вышыні. Але гэта яшчэ не ўсё. Хату бацькоў зліў, ды божа, нібыта камусьці гэта трэба. Карацей, была праблема ў чым? Дайце мне Paint. Зараз будзем ізноў гуляцца ў The Pirate Software. Так, вось нам трэба пано, нам трэба чорны колер, канешне. Вядома, нам трэба чорны колер. Вось, калі я працаваў у Blizzard, маіх бацькоў хата, вось шла дарога маіх бацькоў. Вось тут стаяла іх хата. Там з вакенцамі, вядома, у іх былі вокны. Усім пока. Так, хто пайшоў? Уладзік, давай, Уладзік. Пайшоў бы я... О, не беражэш ты свае грошы. Давай, добрых табе, добрага вечара, добра тусіць. Вось, там была красивая гэтая хата, і у нас са старай дарогай быў яшчэ, ну, тыпу, уздоўж дарогі, як звычайна, ідзе ходнік, тыпу. Для людзей, там, тыпу, людзі ходзяць, все такое, там, чалавечка намалюю. Вось, тут ходзяць людзі, тут ездзяць аўтамабілі на колах. Вось, яны ездзяць туды-сюды, там, все такое. Вось, і забор, плот бацькоў вось так прыкладна стаяў,
Ну, стаяў і стаяў, тыпу зялёная зона, вось тут трава нейкая расла і ўсё як трэба. Праблема ў тым, што ў пэўны час, калі перакладалі вось гэты ходнік, ось гэта, напрыклад, плот, гэтая дарога і гэты ходнік, яны пайшлі вось чамусь вось такім чынам і проста уплотную прыйшлі да плота бацькоў. По праекце было прынамсі так. І гэта просто трэш. Ну, тыпу, розніца ў вышыні з ходнікам метр, гэты плот там дзесьці, тыпу, можа на метр, які трышыць пад гэтага, ну, над гэтым ходнікам. І, вядома, смецце людзі, які выкідаюць. Ну, не ўсе людзі, на жаль, умеюць данесці смецце да сметніцы. А там асабісты сектар, там прыватныя хаты, сметніц няма нідзе, не стаяць яны проста так. Все гэтае смецце, яно мусіла ляцець у гарод. У выніку мой бацька там хадзіў з мэрам ругаўся, і ў выніку пераклалі. І стала ўжо там, тыпу, хаця б метр да плота ў іх. Вось, такая вось гісторыя. Так вось весела было з гэтымі дажынкамі. Ну і тое, што і мінус быў аграменны ў дажынак, там тады не пераклалі, а гэта па галоўных вуліцах, у асабістых гэтых прыватных сектарах паставілі аднолькавыя абсалютна плоты, прымусілі людзей. Бетонныя, ведаеце, гэта типу бетонныя там цэментавыя блокі, не блокі, а плоты. І праблема ў тым, што ну гэта не спансавала казна, ніхера, палову кошта гэтага слыханага плота мусілі пакрываць самі людзі. То бок, ну, людзям гэта не трэба. У маіх бацькоў быў прыгожы драўляны плот. Акуратненькі такі прыгожы штахетнік. Іх проста прымусілі купіць шлыханы гэтую бетонную херату. Яшчэ і пафарбавалі ў такі мярзотны ружовы. Не прыгожы ружовы, а мярзотны ружовы. Ой, здароў, Снейл. Так, давай, здароў, Снейл скрым. І прымусілі пафарбаваць, так, вядома. І па якасці ён просто гаўно. Прычым месцамі, дзе я бачыў, там, ну, ставілі, вядома, гэта ўсё страйбаны, якія будаўнікі, які не тое, каб добра ўсё будуюць. Яны паставілі месцамі так, што там, ну, як гэта херата працуе? Зноў вяртаемся, напэўна, да нашых малюнкаў цудоўных. Як гэтая херня працуе? Вось гэтая секцыя, ну, там, тыпу, ставяцца калоны, вось такія, бетонныя, у якія ставяцца вось гэтыя секцыі. Гэтыя секцыі, яны звычайна, ну, тыпу, вось там вось такая херата. З двух секцый зроблены плот. Там нейкія яшчэ выразы там у гэтай хераце, у гэтым плоце. Вось, і у гэтай секцыі яны крыху шырэйшыя, каб просто трымаліся. Атрымліваецца, адна секцыя ляжыць на другой. І атрымліваецца, вось гэтыя блокі, яны не слушна малюю. Яны зверху выглядаюць вось так. Там ёсць паз, вось такая выемка, куды ставяцца гэтыя секцыі, і яны там стаяць нармальна. Гэтыя будаўнікі, яны не тое, каб адказна гэта ўсё рабілі. Таму часам яны ставілі секцыі на крыху большай адлегласці. І ў выніку ўся гэтая херата ператваралася вось у такую крывую херату, дзе просто вывальваліся секцыі з пазоў. І ўсё гэта касілася ў крыві і ў кось. Гэта я распавядаю пра свой горад, з якога я паходжу. Я пра Кобрыню распавядаю. Аповеды пра Кобрыню страшнейшая за гульню. Так, ну гэта паўсюль, дзе гэта робіцца з-пад палкі. Ну, то бок, гэта не самі людзі ставілі. Вось, і у мяне бацька, ну, типу, я дапамагаў ставіць там мінулы плот. Я его, ну, залівалі апалубак ставілі, залівалі туды бетон, ставілі нейкія бетонныя, нармальныя бетоны, не вось гэтую хліпкую херату, якая, ну, насамрэч пераламіцца можа, калі просто бахнецца на асфальт. Яна можа зламацца. Мы ставілі рэальна, ну, так нармальныя такія масіўныя бетонныя штукі з камення і цэмента, ну, перамешаныя. Мы ставілі іх, укопвалі на метр у глебу дзесьці, там напаў, потым залівалі апалубак бетонам паміж гэтымі ўсімі секцыямі, ставілі туды штахетнік гэты. А потым прыйшлі
І просто замінілі ўсё на гвалтоўна замінілі ўсё на такія плоты бетонныя жудасны. У нас быў нармальны класны плот прыгожы. Ну а у нас чапалі так, на жаль. Па якасці гаўно так. Это, ну, просто трэш. Так рабіць нельга, але, ну, так зрабілі. Такое мудацтво адбывалася ў горадзе. Так, дзе я? Дзе? Што? Я уже забыў. Это які дзень? Чацвер, напэўна? That Us. Гэта хто? Гэта Сізіф, напэўна? Такія плоты стаялі толькі ў крутых хатах. Якія? Ось бетонныя гэтыя ці нармальныя? А з іншага, вось, і у нас атрымліваецца. Але прышпіла тым, што гэтыя плоты прымусілі ўсіх ставіць толькі ўздоўж галоўных вуліц. Вось толькі ўздоўж. А ў нас хата стаіць, яна на скрыжаванні. Там Т-абразнае скрыжаванне. Вось яно, тыпу, вось такое скрыжаванне. І атрымліваецца, што... Дзе там ізноў? Давай. Вось там такая дарога ідзе. І атрымліваецца, што вось тут стаіць вось гэты бетон мерзотна-ружовага колеру. А вось з гэтых бакоў засталіся плоты людзей, якія былі там. І у маіх бацькоў вось тут просто сетка рабіцца і стаяць туі ўжо высачэзныя просто, аграменныя туі, жывы плот. І атрымліваецца з аднаго бока там просто мерзотна ўсё. Так, даруйся, я забыў. Стой! Не. Вось, атрымліваецца вось гэтае скрыжаванне, вось тут ідзе нармальны плот. А тут ідзе плот, застаўся арыгінальны плот у людзей, які у іх быў сам. І атрымліваецца, што з аднаго боку просто мерзотнейшая херата непрыгожая, а з другога боку нармальныя стаяць плоты. Моих бацькоў вось тут гэта жывы плот стаіць можжевельнікаў і туяў. Кобрынь вельмі стары горад, 738 гадоў назад першае ўзгадванне ў летапісах было. І мне было вельмі лёгка запомніць, у мяне не раз было такое. Звычайна у Кобрыні святкуецца дзень горада у сярэдзіне ліпеня. І часам гэта святкаванне супадала з маім днём нараджэння, і плюс я дарадзіўся на 700годдзі гэтага горада. Таму мне вельмі проста падлікваць, колькі зараз Кобрыню гадоў. FADB. 555 FADB. Ага, не, я тут не наберу такого нічога. Што мы нарабілі? Я супраціўлялася як мага, але цяпер увечары ўсё адно хачу есці. Ха-ха-ха-ха-ха. Дык паеш. Хаця б крыху там, можа, крыху рыса з'еш. Вось, Кобрынь реально вельмі стары горад, ён перажыў шмат чаго, і як бы дагэтуль квітнее жыве. Быў калісьці ў Кобрыні пару разоў праездам, мне спадабалася цэнтральная вуліца, якая з там іх некалькі. І самае мерзотнае, што, гэтыя вуліцы завуцца Дзяржынская, Інтэрнацыянальная, Леніна, блядь, і Пушкіна. Курва! Вось пра назвы вуліц я не магу без матаў успамінаць. Это просто трэш. Паназывалі, блин, сука. Реально. Суворова, блядь! У Кобрыні 3, блядь, помніка Суворову. 3, блядь. Блядь. Курва! Далей, блин. Ладно, зараз будзе просто поток болю. Даруйце, але я не магу не падзяліцца. Вось гэты музей, курва, слыханага Суворова, гэта хата, у якой была кватэра паўстанцаў Каліноўскага. Гэты мудзіла прыйшоў у мой горад, ён утапіў у крыві мой горад, і яму аддалі гэтую хату, яму гэта царыца гэтая шлыханая разейская падаравала павет кобрынскі. І ён пасяліўся ў хаце, блин, людзей, якіх ён пазабіваў. І дагэтуль там музей, блядь. Добра, што там, насамрэч, як бы у музеі нармальныя людзі працуюць, таму яны нармальна распавядаюць, што гэта за музей і чаму ён Суворова, Вось, там, як бы, рэальна нармальныя людзі распавядаюць усё. Як трэба, як бы, нармальную версію распавядаюць. Вось.
Мы здесь быў татарынскага ўбрання, які біўся. Асацыяцыя з горадам не вельмі. Не, ну горад добры, як бы. Людзі дзіўныя бываюць паўсюль. Нейкія дзіўныя коміксы. Гашо, мне трэба кудысьці тэлефанаваць? Не, напэўна. Так, гульня. А што тут? Ты мне The трэба ісці. windows are blacked А, out. я ж не заказаў піва. But luckily for Sam, there are some lights on. Тут апавядальнік распавядаў, што усе вокны былі заштораны, надзейна так, ну, типа blacked out. Але на шчасце Сэма было ўключана святло. Так. Гэта ў мяне ёсць. Дзякуй, Лавішенка, за піва. Добрых сноў табе. Двухпавярховы, так, Снейлскрім, двухпавярховыя будынкі, гэта гістарычныя будынкі. Яны ў цэнтры горада. Ім там больш па сотні гадоў, гэтым будынкам. Калі не больш нават, ну там 10-120 можа ўжо, 10 так. На іх, здаецца, нават на фотках былі... Як я пагляджу, можа нават шыльду можна знайсці з датамі. Лакомка не. Шаурмастер, а дзе гэта? Вось, напрыклад. Вось гэтая аптэка, гэта таксама гістарычны будынак, стары вельмі. Але для аптэкі, мне здаецца, гэта далёка не лепшае месца, бо сходы, ну тыпу на гэтыя сходы падымацца трэба людзям. Але шыльды я, можа, і не знайду на Google Maps. А ў гэтай, ну, у Яндексе, вядома, не пайду. Вось тут таксама старыя будынкі, па ідэі. А не, гэта новае. Дзе тут вонкі ёсць фоткі? Будынка няма. Блин, як хреново без Google, без Street View. Сцяжныя потолки. Не, таксама не то, будынак не показваюць. Б'юти-салон, Беліта Вітэкс. Вось гэта гістарычны будынак. Яно нават бачна па гаўбцах. Якія гаўбцы? Хтось... Хтось диванок свой сушить. У меня бабуля такие вязала диванки за душу. Ну, ага, не, тут... О, не. Ну, кликнул, але ну криху не то. Ось тут гістарычныя будынкі, вось фасады гэтыя такія. Яны на пачатку мінулага стагоддзя былі пабудаваныя. Наколькі я памятаю. Нейкім чынам перажылі 2 вайны. Ну-ка. Яшчэ ёсць, напрыклад, прышпільная сінагога закінутая. Ці яна была на Першамайскай, напэўна. Ну і блях, ну вось бачна назвы вуліц: Камсамольская, Октябрьская, Першамайская. Ну типу, ну што за трэш? Леніна. Во. Вось гэта сінагога. І гэтая сінагога ў Кобрыні, ну, падчас маёй маладосці, яна была закінута, яна як бы і на фотках бачна, ну, не тое, каб дужа... Не, стоп, гэта сінагога? Ну, здаецца, так. Яе ўжо адрэставравалі, напэўна. Гэта не яна. Не падобна, што яна. Яе ў касцёл ператварылі. Так, вось там царква, а тут касцёл.
А, прышпільна. Была сінагога, стала касцёл. Окей. Я Маркі, тебе разумею. Я ад гэтых назваў у Беларусі вуліц мяне просто я трасе, блин, я ненавіджу гэтую всю херату. Вось, карацей, гэтая сінагога, ну, у Кобрыні калісьці было, гэта быў па сутнасці габрэйскі горад. У нас, ну, як бы у мне карані таксама, як бы, ну, вось, по мне бачна, што я карані габрэйскі. Вось, гэта быў габрэйскі горад, гэта была вельмі папулярная, ну, так, будынак, вядома, як бы, там, да халеры ўсяго было. Але прыйшла вайна, другая сусветная, як бы, і габрэяў стала менш. Все такое. І ў пэўны момант гэтую сінагогу па нейкай прычыне закінулі. Яны просто перасталі выкарыстоўваць, яна пачала развальвацца, яе нават не кансервавалі, і падчас вось майго юнацтва і ўжо у 2007 тым самым, які вярніце мне мой 2007, мы тусаваліся на гэтай закінутай сінагогі. Там 3 паверхі ў сярэдзіне і гарышча. Тыпу, ось раз паверх, другі, трэці і гарышча. Мы там тусілі, там пастаянна півас нефармалы фігачылі, блин, увогуле афігенна вайбовае месца было. Так што, ось, а цяпер яе, атрымліваецца, адбудавалі і зрабілі касцёлам. Вось, і, ну, гэты будынак, ён разваліваўся проста ўшчэнт. У яго столь на першым паверху, яна, тыпу, паміж першым і другім паверхам, яна проста, ну, абвалілася нахрен месцамі. Але, ну, добра бачыць, што хаця б неяк выратавалі будынак, бо будынак класны. Пафарбавалі яго, праўда, ў нейкае гаўно. Тыпу, што гэта такое? Што гэта за херата? Вось тут яно значна лепш выглядае. Чым вось, ну, гэта, ну, што... Блядь. Гэта колер. Ну, той час без інтэрнету так. Так, шкада, што гэта толькі адзіная экскурсія, што я магу злазіць па Кобрыні. Я, як бы, не паеду ў Кобрыні. Вядома, бо это небяспечна для мяне. Буг, хонор, ойчызна, богатэраў оборонцом ойчызны, покуй іх душом. Ось так. Такі там шыльды. Ну і Кобрынь... Пэўны час, цікавы факт з гісторыі Кобрыня. Кобрынь пэўны час быў польскім горадам. Тыпу гадоў 20 дзесьці. І у нас шмат там польскіх не артефактаў, помнікаў, усё такое. Тэарэтычна я мог бы карту паляка з гэтай нагоды рабіць, але не зрабіў. Диктатора повстання, кохаянцего менжа. Ось. Шильда этому удельнику повстання Каліноўскага. Ну так. Пришли христиане и перебили юдаизм, так? Это калі? Ось такая прышпільная сінагога. Мне там падабалася, но прышпільна было. Мы нават аднойчы намагаліся зладзіць хоррор-івент для наших сяброў, тыпу з нефармальнай тусовачцы нашай. О, на нормальнай мове напісана-то, ну, вось могуць жа на нормальнай мове пісаць. Вось, і Расей, мы аднойчы на гэтай сінагогі хацелі зрабіць хоррор тыпу квеста, івента. На пятніцу 13-го, здаецца, мы планавалі. У нас па сюжэце мусіў быць маньяк-забойца, які забівае ўсіх па аднаму. Ну, тыпу, актораў, якія гэта, ну, тыпу, нас, якія гэта ўсё намагаліся зладзіць. І гэтага чала мы апранулі ў скураны плашч такі доўгі. І самая офігенная дэталь, што была, гэта я ў сябе на гарышчы знайшоў фехтавальныя маскі. Ведаеце, такія сетчатыя, такія фехтавальныя маскі. І вось ён хадзіў у гэтай масцы з
плашчом, гэта выглядала пісос як крыпова. Ён мусіў забіваць нас адзін за адным, але ў нас выніку не атрымалася. Я думаю, што гэта вельмі добра, што не атрымалася, бо там як бы і дзіркі ў падлозе, і зламаныя сходы ў сінагогі гэтай былі, ну, закінутая была. Людзі маглі бы проста нахрен пазбівацца. Піва дзічку, а не піва. Так, гідрацыя, дзякуй. Так, у каталіцкай царкве ў Беларусі было заўсёды так, это беларуская і польская. Так, хвілінку мне трэба адысці. Так, даруйте мне это. Экстренная была ситуация. Дегидрация экстренная. Ольга такой писала, что христианство армичная религия. И водичку звучить. Так, ну, по-белоруску пить, это, ну, типу, загадный склон, это пи. А бить пи, би. Би. Ось, богемы и ось людьми. И вода, ешь вода, раз не будешь никогда. Это так. Это загадный лад, во, загадный. Лад, а не склон. Я же, здається, сказав загадний, але не лад. Так, мені треба ще... Якщо мені літерально ще пару хвилиночок, мені треба зробити заказ. Юша. І притягнем. Здивився, що знайду у Жигамонта Кобринь. Знайшов тільки Кобринський район. В Кобринському районі насамрэч так само пришпільні є вёски. Невялічкія. Ёсць на што паглядзець. Але, ну, вядома, не так шмат выжыла ўсяго, як паўночней у Беларусі. Па старых касцёлах і ўсё такое. І тут піўка. Піўка ножна. Калі дэкамунізацыя, слухай, чым скарышы, тым лепш, ну. Але, на жаль, пры Лукашенка гэтага дакладна не будзе, калі ён здохне. А каб Лукашенка ўжо з Беларусі скінуць, гэта трэба, каб здох яшчэ адзін мудзіла, блин, яшчэ большы мудзіла, які ўсходні там жыве. Пакуль хуйло жывы, як бы не будзе волі Беларусі, не будзе дэкамунізацыі. А так, ну, я думаю, адразу пачнецца дэкамунізацыя, бо ўсе гэтыя помнікі Леніну, ўсе гэтыя дзяржынскія, гэта просто трэш, які забівае Беларусь нахрен. Асабіста, блин, буду сцягваць гэтыя помнікі, скідваць нахрен. Які не несуць просто аніякай, нават мастацкая ніякая яны каштоўнасці не несуць, яны просто жудасна выглядаюць. Ці гэтыя Леніны. Вось, і дарэчы, вось гэты Сувораў, ну, тыпу, яго рэгулярна, там некалькі ёсць два бюсты, здаецца, у Кобрыні Суворава, бо там вось дом-музей Суворава, які, ну, захоплены, акупаваны, і парк
Яго імем назвалі. І там стаяць бюсты. І той бюст перыядычна паліваюць чырвонай фарбай. Людзі як бы жывуць у горадзе, яны ведаюць, што гэты Будзіла зрабіў з горадам. Ну, абсекаюць, вядома, таксама рэгулярна, як бы. Ну, ужо не настолькі рэгулярна, я думаю, бо я з'ехаў з Кобрыня. Але я думаю, як бы справа жыве. Но маглі б, вось, бачыў відэа, дзе Лукашенко на катку зваліўся, паваліўся, яшчэ б крыху. Так вось, можна было просто каньком на шыю яму, і ўсё, і, блядь, герой быў у Беларусі хакеіст нейкі. Не, ніфіга, не дабіў. Мовна кажучы, каля нашай хаты пачыналася вёска Вялікія Рагі. Калі бабуля туды ішла да сяброўкі, то заўсёды казала, што ідзе у Рагі. Сажглі родную хату. У Рагі сажглі родную хату. Ну, хаця б пальцы канькамі адрэзаць, ну, рэальна. Колькі такіх момантаў насамрэч было, каб хтось мог яго ўжо дабіць, блін. Але не. Ну, насамрэч, тыпу, і... Самае жудаснае, што калі ось Лукашенко возьме і памрэ, і пакуль хуйло жывы, то, ну, літаральна, там, на наступны дзень Беларусь ператворыцца ў губернію, ну, тыпу, ўжо фактычна, тыпу, на дакументах юрыдычна. І просто захопяць нахрен юрыдычна краіну нашу. Яны і так ужо акупавалі Беларусь культурна і палітычна. А так захопяць, ну, абсалютна, юрыдычна нават. Так што, ну, рэальна трэба, каб спачатку хуйло адкінуў ўжо свае капыты. Трамп, здаецца, больш любіць Лукашенка кіпяваць, чым іншых тыранаў. І, ну, Трамп, ён такі ж аўтарытарны дыктатар, як і Лукашенка. Ну, абсалютна такі ж. Ён, можа, не капіюе яго, гэта проста натуральным чынам атрымліваецца тое самае. Это просто той же самы мудзіла, блін, з энергіяй малога хуя. Я бачыў таго кобрынскага Суворава ў нейкіх гістарычных перадачах. У сэнсе. Якога кобрынскага Суворава? Аблітага фарбою? Ну, магло такое быць, так. Трамп старое хворае хуйло, якое любіць аўтакратыю, нарадзіўся пры гэтым залатой лыжкай у роце. Гэта нават горш. Так, гэта нават горш. У гэтага абсалютна ніякая канекта з планетай, блядь, не ведаю, як гэта сказаць, з чалавецтвам і не было ніколі. Ён заўсёды быў мудаком. Таго, што паказана фота з музеем, ну так, это вядомы вельмі бюст Кобрыні. Яго, ну, тыпу, прастотку пакажуць. І зараз там, вось, ну, уздоўж гэтага дома музея, там зараз ідзе вуліца, якая да дажынак была аўтамабільная, а цяпер яе зрабілі ходнікам. Вельмі, ну, такім бульварам, ходнікам прыгожым. Таму там, тыпу, калі людзі прыязджае хтосьці ў горад паглядзець, тут там, звычайна там прагульваюцца глядзець. Нашы ішлі з нізоў, дарваліся, так, а гэты адразу нарадзіўся такім, так. Ну, яго проста ніколі не было нічога чалавечнага ў сярэдзіне. Я не магу, канешне, сказаць, што штосьці чалавечнае было ў Лукашенка ці ў Пуціна. Той проста кончаныя выблядкі. Такіх, блядь, не мусіць існаваць на гэтай планеце. Ну, дык Трамп, ён і без тармазоў, так, праўду кажаш. Ён абсалютна без тармазоў, ён ляснуты на ўсю галаву. Я ўпэўнены, што ў файлах Эпштейна ён, блядь, літаральна ў кожным другім файле ёсць. Згадванні Трампа. Ну, цалкам вуліцу зрабілі так, пешай. Ну, тыпу, я меў на ўвазе, што ўсю вуліцу зрабілі ходнікам адным большим. 50-60 я абсолютно згодны з тобой, Маркі. 50-60 няма чаго рабіць у палітыцы, так. Типу, чаму ёсць абмежаванне до 35? Типу, нельга ісці ў прэзідэнта, а блядь, а ў верхняй няма мяжы.
Ні, треба межа верхня. Типу 60, усе, пішов нахрен. До 50. Бо йдуть ось такі діди, яким насамрэч, ну, їм не прийдеться жити у світі, у який вони самі створяють своїми вирішеннями ідіотськими. І вони здохнуть і все, розхлебувати нам в этом говні жити. Житецькі... Хай вулицями тут буде більше користі, так. Ти слухай, нехай просто нічого не роблять. Не будуть шкодити уже добре. Бо покуль вони вельми так моцно шкодять. І це так не мусить бути. Вот що моє про. Ага, тільки один можна взяти. Ну ладно. Так, щось треба на зуб для пива. Так, сегодня ж пятница, так? Пятница. Недавно бачив новину, що один файл з Трампом забылися видалить. Після видалили, зробили вигляд, ніби так там не було. Ну так. Ніколи такого не було його сезону. Решил, что дорадцами можно быть у 60. Дорадцами так можно быть. Самому приймати вирішення. Тим, хто приймає вирішення, нельга. Моє апошнє слово мусить бути за молодейшими людьми. Это правда. Я з этим абсолютно згоден. Типу, коли у вас є сейджизм в один бок, давай сейджизм у другий бок. Так, где чипсы? Где, бля, лисок? Чипсики? Для звежа, для детска. Гербаты, мороженое, додатки до смаку, веги. Ладечі, вина. Конські, напевно. Чипсики. Поляки пиво пьют только с чипсиками и орешками разными. Они не едут рыбу под пиво. Это жудас. Як так можно? Рубки сыровые. Булька. Зараз подготую сумную размову, обняла Фурика и подумалася мне, что я не разумею, як люди без котов возят гэтае жыццё. З Львова, ось я хотел у Львов съездить, и так и не поспел до войны. До повновартісної війни вже в Рванні. Гарне туристичне місто, так, я ведаю. Я з задовольненням съезжу туди, але, ну, чи б уже отъебалися від України. Якби перемоги в Україні і все таке, ну, як удовольствие. Душа болить за сусідів, насамрэч. Ну, ось, мені шмат сябры, калегі розповідали, як тусили у Львові. Як подобалося. Ось і Ерика хоче завітати у Львов. Військовий сябр поспів з'їздити до початку піздеця, хотів би сам. Я так само ось, ну, я ж кажу, я хочу сам з'їздити. Десь зараз відомо не з'їздить, слухай, я білорус, мені не пустять просто. Можуть шукати шпіона так, это відовочно. Я навіть і намагатися не буду, ну, навошта витрачати час людей, якби... Я і так розумію, що мені не поспіють. Ну, мені не пустять скучатись. Ну, може і пустять, конечно, але хрен його ведає, навошта витрачати час людей. Так, ось і боємо хоче давно. Нахуй ми там не упали, так. Там своїх проблем хапає. Ну ось, не пускай з 22-го. Ну, за выключением некоторых выключных випадків. Типу, як полізневолених прийняла Україна недавно. У Снежні.
За што як бы аграменная павага і рэспект і падзяка. Удзячнасць Украіне за такі крок. Там сярод гэтых палізняволеных тады была наша сяброўка за рыбкай. Вельмі добрая. Потым з гэтымі ззяючымі вачыма распавядала, як вайсковыя украінскія ўсё добра, ўсё бронёй душы сустрэлі людзей. Плюс распавядала пра паліцэйскіх мясцовых, якія таксама там з усёй дабрынёй сустрэлі і аднесліся да беларусаў, якіх вывезлі тады. Як моя падстава знаходзіцца ў Украіне, то пусціць, але нас не пусціць, вядома. Ну так, хто мае від на жыхарства, таго пусціць. Але ўсё адно будуць правяраць. Так што лепш проста не вытрачаць час людзей, хто будзе гэтым займацца праверкамі. А вот і не намагацца ехаць пакуль. А вось калі скончыцца вайна, тады ўжо... Калі Украіна пераможа, тады ўжо... Ну, я не бачу падставы, каб Украіна не перамагла. Недавно стаўся першы тэракт за маёй памяці. Воу-воу-воу. Не толькі від на жыхарства, яшчэ тых, хто па працы. Ну, ці каб ваяваць, добраахвотнікі, так. Ну, гэта ўсё такія выключэнні, я б сказаў. Типу, ну, такие выключные выпадки. Так, еще треба. Топ. Так, все. Теория, кошек. Ажешки. Ой, еще які ажешки треба вниз. Тирабонь-бонь-бонь-бонь-бонь, тирабонь-бонь-бонь-бонь, тирабонь-бонь-бонь-бонь, тирабонь-бонь-бонь. Зараз я добиваю заказ уже. Це пакуль. Працую, гэта все треба паспець. 6 до замовления. Угу. Континуй. Так, цяпер зрабіць яшчэ гэта, і можна будзе працягваць гуляць у хоррор. То я зусім затрындзеўся. Я ж прыйшоў сюды хоррор гуляць, ну, камон. Гуляць і паказваць. У меня атрымаўся заказ на 148 злотых 88 грошаў і 14,88 атрымліваецца. Так, все. Гратуляції, окей, все. Я зрабіў заказ, все, можна. Нарэшце, боже, это было... Заняло у меня просто целую вечность. Бедный кур'ер. Ой, які гадзінішкі. Мне, напевно, сюди треба? Ой, щось крыповое. 1. Что 1? Ванна. Некая малая, конечно.
что з гэтымі гадзіннікамі. Колькі там 5? Так, 5. Не бойся, don't be afraid. Ага. А чего не бояться-то? 80 творбы до тебе, ну... Ну, я не зарабляюсь гроші гэтым, як бы праца. Так что, нехай. Я калі яшчэ вельмі цяжкія торбы, я яшчэ і... Даешь, спокойно. Я с Юша, не, спокойно, Кирилл, спокойно. Я с Юша. Я у конкурентов заказал. Думал, что шукал мем про Львова, а он про Ивана Франковска. Что там за мем? Коли сказав, конечно, в Івано-Франківську. Добрый день. Смешный. Так, где я нахуй? Мне тут можно у гору подняться. Але я ж, ну я ж, здається, отсюда спустився, не? Так, я отсюда спустився, мне треба ніжей. Так, ладно, так, ну... Главное не сказать здравствуйте. Не, ну слухай, за такое реально треба до улич. Давайте одразу. Камон, яка нахрен російська, ну? Где тут спуск? Тут был куда-то. Ну так, ну. Не, а где? А где спуск был? Разнести не могу, куда мне идти. Алло, привиды, вы где? Наполохайте меня. З гэтага боку, здаецца. Вот что. Так, сюда. За сраку. До Сизифа. Два. 1, 2, 5 пакуль знайшоў. Алло? О. Назад я могу пройти? Оу. Explore. Доследуй, кажется. Ой. Роу могильщик, это роу рейдера могильщика. Что я кину? Дякую за рейдик. Рад тебе бачить. Як життя-буття? Як пройшло? Мы тут глядели зараз все пригожості Кобрані, і я розповідав історію про свій город. Одна з карточок, яку його матуля використовувала, щоб вчити його іспанській. Угу. Бу, так. Так, вельми страшно, я сполохався. Чесночок. Люта, ну, некий хоррор. Я гуляв демку колись. Теперь ось. Мне демка сподобалась, теперь гуляю полную версию. Не пускаюсь. Так, я знайшов 1, 2, 5 номери. Як мені їх, правда... Здесь тут годинник. Так, ось. Вон його. Книжки вигнув. Каб сполохався, треба донатки дать. Так, 3. 1, 2, 3, 5. Що, мені гэта треба використати капкоду вести, ці... Як? В Австралії зараз раніця? Ну так. А, ці мені можна... Може просто треба знайти усі годинники. Sam doesn't get to pick up the hammer hanging oddly from the lamp.
У Сэма не атрымалася ўзяць малаточак, які вісеў з жырандолі. Я чую, ось, оп. Ну окей, шукаю усе гадзіннікі, що мне яшчэ застаецца. Хаджу по коле, ну так, просто по коле хаджу. Як у 5. Да я могу вернуться? У меня сранится. Так, Хэдхампер, добрых снов. Рада был тебя убачить. Зови твои еще. Добрых это. Снова без жудиков. С добрым настроем. Ты где? Я нібито чую гэты гадзіннік. Канікулы пачаліся. О, канікулы гэта класна. Не хочешь спать, да и не спит ты. Нафиг на тобі треба. Коли не хочешь. Поспишь, коли будешь хотеть спать. Ха! Ить, ха. Фон золотых цитат Тодди. Не спи, коли не хочешь спать. Поспи, коли хочешь. На, региструем. Можешь еще видосик поглядеть, у меня там вышел видосик, ось там є. Посылочка на ютубчик, ось у горы чатика замацаваная. Можешь потом еще и видосик поглядеть. Наш 21 сакавіка, ну, равноденство. Завтра день народження. У 22-го атрымліваецца. Віншую. З надыходзячым тебе. Каб гэта, каб курочки неслись. Вось, карацей, так. Ну-ка. Дарагога, паважанага Альсевіч Бро. Віншуюць сябры, знаёмы, калегі, прыяцелі, таварышы па твічу і зычуць добрага, шчаслівага, далейшага жыцця. Каб курочки несліся, каб кароўкі пасвіліся, свінкі каб гадавалі, дзетак паболей, каб хата добра стаяла і плот каб не пакасіўся. З днём нараджэння нашага дарагога Альсевіч Бро. Вась. Ладно, калі без жартаў, ну ранее з надыходзячым. Потому что дзетак, потому что я хоррор-стрымер. Зараз такие штука виноваты дрын настройка такого любые новины отчинить. Ну так. Магнитная бура. Где 18 годов? Так, ну все, 18 годов можно деток. Мне даже так само 22-го, але не сакавіка, а ліпеня. Так что, братюнь. Братерство 22. Братка. Больше зато у Васі Богеми брата 22-го, у меня 22-го и у моего брата 22-го, или у моего брата 22-го костричника. Какие детки, малые такие, ну, детки. Так, я у всех годинники нашел, не? Что тут зверыма стало? Ну я шую годинник здесь. Уже день наражения 22 сакавіка, ну. Теперь будет всем дорослый, и можно будет пасть за ушинами без трусов. Так. А вось яшчэ годинник. Знайшоў. Активуйся, ну, годинник. Так. Где спынися? Один годинник здесь не знайшоў.
Що там змінилося? Коль нічого. От 18 годов не чула. Не, ну фраза так. Вторая. Здесь я еще чужой дядинник. Нібито за стенкою. Или не могу знайти. Где? Где годинник? Годинничок. Годинник, ты где? Мне годинник... Вот тут я, здається, здесь сижу. Ну так. Але мне потрібний молоток, каб туди потрапити. Як мені взяти молоток, коли я не можу до його дотягнутися? О, курче! Один опошний день, коли я неповногодок. Ну... Що я можу сказати? Братка, спочиваю. Ты трапляешь у дорослое життя, и я тебе скажу, что нахрен такое життя. Это дорослое. Не самый лепший, конечно, час тебе выполнил. Моцы тебе, якби сапраўдныя пазыкі тебе жаданні на день народження, это моцы. И трапляешь у дорослое життя, и это тяжкое життя. Нехай у тебе все будет просто и классно. Это... Будем сподіватися, что все будет добре. Ось. Якби курочки, якби і коровки, это, конечно, классно, але ну, сапраўды табе всего доброго и моцы. Хочешь отправлять по пиво? Уже не по минералку, уже по пиво. Коли американцы починают списывать, европейцы уже кидают. Так, есть такая фигня. Жарт. О, реклама прийшла на твічі. А ось були би сабскрайбами, не було би реклами. А як драбіну взяти? Ну, типу, хоча б. Як мені це зробити, а? Алло. Enjoy the puzzle написано. Насолоджуйся загадкой. Ви здекуєтеся. Ручки некие висять. Что у нас были файные годы, тебе не пощастило. Ну, у нас были пару файных годов так в житті. Ось тебе, братью, не пощастило, конечно. Бо, починаючи десь від 19-го, усе у гэтым свеце несецца ў такую глыбокую шмоню, што просто шалець. Enjoy, бляха, ну. Як мне ўзяць гэты шлыханы малаток? О, працягваеш працу, ну давай, пілі, відосик. Ну, што мне з гэтай... Мне явно трэба ўзяць драбіну, поставіць яе і забраць гэтае... Help. Яшчэ дзірка гэтая. Help, ну реально help, як? Мы успели побыть молодыми до 20-го, пацаника лухта пошла. Так. Я реально не разумею, что от меня хочешь. Ну, типу... Не, я разумею, что от меня хочешь, але я не разумею, як гэта добиться усяго. Мне трэба апошні гадзіннік забраць, или каб яго забраць, мне трэба потрапіць за непераадольныя дошки. Где там гэтыя непераадольныя дошки? Под якія я не ведаю, я мог бы просто, ну, не нахіляючыся прайсці, просто, ну, як лімбо. Гуляцца ў лімбо і прайшоў бы пад іх. Паглядзі ў скетчбук. Дык а як? Ну дайце пагляджу.
Інспект F. Так а як мені? А, напевно, його ось так відчинясь, так. 1, 3, 2, 4. Хтось щось розуміє? Ось там голова забашена, ось коли поглядеть у вочка ось гэта ў дзвярах. Донесемся ў пізду, прыбаўце газу, реально. Потым фігуры гэтыя трэба будзе штось рабіць. C і E невядома. Let's play. Ну давай let's play, окей. Робім далей. Алло! Эй, привіды! Привіды! Що це за гук був? Шипение некое. Я ж забыл. Ё-моё. Я ж забыл опрануть свой пульсомер. І я його подобно, що зараз не знайду навіть. Ладно, хрен з ним. 1 початок, 2 профіт. Так, реально, ось як той плян гэтых майтка крадаў. Гномов. Так, ну спускаюся ніжей, типу. Ну ось, ну типу, як я не можу туди пролезти, ну? Ага, можна було... Не могу активувати такої одлеглості. Так а що мені робити, як? Типа, йду у темру просто. Не, нічого. Ну, курче. Тут, по ідеї, повинна додатися ще четверта фігура. Тут по скетчбуку. Ось тут фігури готові стоять. 1, 3, 2, 4. Мені треба буде активувати 1, 2, 3, 4. Яким чином. Але покуль я не можу активувати молоток. Туди я потрапити не можу. Упустите. Дробину взять так само не могу. Бляха, я бы этот молоток уже просто, не ведаю, майтками кинул бы у молоток. Типа, ось дошкой гэтай, ну возьми дошку, ну, сшапи ты гэты молоток. Не, нифига. Ничего из-за пазл, блин, ну это... Я не ведаю, это адчуваецца як здзек насамрэч. Як? Як? Святло трэба ўключыць, і што? Я не люблю адчуваць себе тупым. Але гэта тое, што са мной гульня робіць. Дайте мне пройти далей, калі ласка.
Be careful, будь осторожный. Ага, чирап, ну-ну. Ну-ну, ну-ну. Хто мне може розповісти, що мені тут робити? Нафіга та зірка? Мне с каждой секундой все больше и больше ожидания просто гайдники взять и все. Было. Я, наверное, так и зараблю. Так, где тут? Ага, тут я не знайду. Треба у комьюнити хаб идти. Wait, guy, chapter 2. Угу. Ага, Strange Mirror. Здесь мне треба знайти некая люстерка. Лидия. Люстерка или не твоя? Ну это як у скетчбуку, так? Поглядел у двери, потом годинники. Люстерка нейкая. Речі, а там же була послідовність, напевно, написана тут. FADB. Бог, спочатку люстерка, потім макака, потім фігури, а потім годинники. Так, здається, я почав розуміти щось. Як складано все. Я уже заказал пивосик, так. Он уже повинен, по идее, подъезжать. Пакуем твои закупы. Правда, пивасика не шмат. Жаль. Там можно было только одну взять. Это люстерка? Что один? Что один? Что мне з гэтым рабіць? Ну ладно, теперь мне сюды. Юши скончився не зусім півас, а... Бляха. Танна, ну типу, со знижкой. Ё-моё! Ну, один, окей. Эту штуку я забрать не могу. Не, это не про Думер гульню. Что это за звук был? Мне аж на сердце ёхнуло. Блин, пазл, конечно, жорсткий. Так, мне треба.
Побачыць гэты нумар, окей. Ну я побачыў. Потым мне трэба пайсці у калідор. Дзякуй за гідрацыю. Ось адзін я знайшоў. Потым ісці па калідоры. Прыйсці да сходаў. Угу, холл, окей. Угу. Гадзіннікі я паактывоўваў усе. Угу. Ага, вось яно што. Так, окей, я зразумеў. Ды мне трэба да... Дзе там былі напісаны нумары? Не сюды. Это не, яна не адлюстравалася на фігурах. Іще ў іншым. І там гэты FADB. Вось, FADB. F гэта люстэрка, гэта 1. A гэта маўпа, вось цераз дзвярны вочка, вось гэта цераз дзірку. Там таксама 1. D гэта прывіт, вось гэта двойка, якога не хапае там. 1, 1, 2. А гадзіннік, гэта, напэўна, апошні гадзіннік, які ў мяне не актываваны. 1, 1, 2, 6. Атрымліваецца, окей. Ды зараз просто патэлефаную 1, 1, 2, 6. Ну, пазл, канешне, жорстка зрабілі. Не? Алло? Алло, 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 есть кто? Окей. Окей, нифига не разумею, але окей. Калі не шестерка, то... ладно. Это подобно, что... Угу, ясно, с ванной. Ладно. И писал уже так, что робить белорусизатор ремейка. Это добрая справа. Потребная. На гадзінніку не шестерка, не. Трэба іншы гадзіннік. Гадзіннік, што ў ваннай. Там вода намаляваная. Ці там ванная гэтая, там, напэўна, той бок. Зрывіць па арыгіналу, ну таксама нармальная ідэя. Не тое, каб шмат трэба будзе пераробліваць. Пятерка. 1, 1, 2, 5, значыць, атрымліваецца. Тады я што? Мне малаток нейкім чынам дадуць? Мне па тэлефоне, напэўна, распавядуць: ой, чал, у цябе там драбіна ёсць, скарыстайся ёй. FADB. F1, A1, D2, B.
5. А? Я... Что? Блях. Мне треба було увести номер і натиснуть SOS кнопку. Во, гэта, конечно, офигенно. Во, гэта так. Як мне треба було здогадатися до гэтага, я... Про гэта гісторыя не распавядаю. Ведомо. А где там спуск? Ты бок? Не. О, який бок? Пустите. Дайте мне молоток. Ось тут, напевно. А щось ляснулося. Это молоток ляснулся? Не. Что змінилося, блин? Я нифига не разумею. Навошта рабіць настолькі замудрона ўсё? Да что там где лясается с такой гучностью? А ось гэтым разам ён зваліўся. Гэта быў вельмі дзіўны спосаб атрымаць малаток. Так, вельмі дзіўны. Мне няма чаго добрага сказаць пра гэты спосаб атрымаць малаток. Это вельмі дзіўны спосаб. Набяры код, націсні тэлефанаваць, а потым яшчэ і SOS націсні. Як я мусіў да гэтага дадумацца, ніхто не скажа мне. Як ніхто мне не скажа, чаму я не мог прайсці скрозь гэтыя дошкі. Маўпачкі. Хая. Скрыня. Какой вариант был больше логичный? А нагадай, який у цього варіант? Ага, а не, можно подняться так. Типу, саме логічне, это ввогуле просто доской якой шлепнусь і все. Трохи вище в часі. Мені складано зараз буде відмотати час. Ладно. Так, ну тепер я змогу потрапити сюди. Так. Сэм був ошеломлений фразою на стіні. Як гэта неправда помножаецца 7 разоў? Да поможите. Атлас переклассе полностью можно, там хоть так есть. Так само чалавек как шукаць кабіну заметкі пераклаў. Тэоретычна з гэтым я могу дапамогчы. Я Атлас прайшоў ужо 2 ці 3 разы. Я яго по традыцыі перапраходжу на раство. Не, дзіўная традыцыя, але як ёсць. Праходжу Outlast на раство, так.
Так, о, теперь все мой текст. Shift. А что там со шрифтом? Мы так само сегодня не гуляем. А мы так само сегодня не гуляем. Прабач, Сэм, я адчуваю себе добра, і мама. Я не адчуваю себе добра, і мама. І маме гэта не спадабаецца. Ты ўжо знайшоў маўпу? Маўпаў. Не, ты вельмі добра іх сховаў гэтым разам. Мама сказала мне, што ў цябе грып, але яна то яшчэ не можа сказаць мне праўду. Гэта вельмі мяне злуе. Я ведаю. Як наконт таго, каб паглядзець фільм? Добра, але я выбіраю. Такія дзіцячыя нататачкі. Маўпа Ісака. Бляха, якая яна крыповая. Lie multiplies 7 times. Помножается 7 разов. Угу. Да... Нотаток нема больше новых. Let's play G. Не, я ні халеры не разумею гэтай гульні. Можна мне было просто даць нейкі скрымак сімулятор, дзе там кожную секунду будзе скрымак вылазіць. Мне было бы прасцей. Бо гэта гульня занадта складаная. Ну не помножать же мне 1, 1, 2, 5 на 7, ну. Сколько это будет? 7, 8, 7, 8, 4, 5? Не, 7, 5. 8, 7, 5. Ну ладно, я уведу зараз гэты нумар. Где там нумар той? 875. Перамудрылі, конечно. А, можа яшчэ сюды трэба можна зайсці цяпер. Рэшце. Не, нельга. Змянілася штосьці? Нічога не змянілася. Я не ведаю, як у Польшы вучацца ў школе. Шчыра табе кажу. Адмаўленне Ганта Лера наливай себе пивас. Так, и мне калил. А, нет, тут не есть. Что у меня есть? Рыс. А чаму Эй мусіць быць?
Monkey is a lie? Ладно. Ого. Хтось підняв. Чудовно. You've just experienced. Що з тобою зараз відбулося? Considered a kind of test. Можна розцінювати щось з кшталту теста. And if you've come this far, it's a good sign. Коли ти зайшов так далеко, це добрий знак. Maybe this time you are ready to move on. Якщо гэтым разом ти готовий йти далі. But be careful. Але осторожно. He will look for ways to trick you as he has done so Він буде шукати шлях тебе підманути. after day, Як він робив це день за днем. consuming you. Пожираючи тебе, що? А можна мені, королі ласка, Someone is trying to scare him. і знову хтось намагався його наполохати. Shouldn't play along. Still, he decides to go deeper into this house. Він вирішив пасти глибів в той дом. Probably not a good idea to do so. А от коли він, магчыма, розуміє, що це не лепша ідея. Curiously, a toy helps him find his way in the dark. Too convenient. Цікаво, але цацка допомогла йому знайти шлях. Темри. Скетчбук. Even the drawing escape. Ну от малюнки збігають. His drawings cover the walls. Sam can't help but doubt whether Його he малюнки really покривали can. стіни. After all, it Там wouldn't be the сумнівався, що first це? time he's done something and doesn't remember it. Це не його перший час. Що він щось забув, не пам'ятав. Так. О, тут щось чорне. А що тут написано? Я бачу, що твій батько працягвае размаўляць з табой цераз нататкі, налепкі. Я сабраў шмат. Але яшчэ шмат іх валяецца побач тут паўсюль. Ты збіраешься іх захоўваць, і мне трэба іх выкінуць. Туля. Добрай раніцы. Ого, тут проход нейкі у люстэрку. Пусціце мяне. Далей. Is that a... Матка боска, гэта што, монетка? Маріо? Курва. Ладно. Окей, гэта мяне напалохала. Я нічога не бачу. Алло? Тишиня. Есть кто? Який був пульс? Хрен його відне. Не подобно, что высокий. Ну, ровно не так. Это что, математика? То есть страшное. И не намагаются наполохать математикой.
hell? Sam recovers Що за херня? disoriented in what appears to be a Сем проснувся дезорієнтований у чимсі ніякій печори. Ого. Де я нахуй? Де знак ровності, так. Де я нахуй? Реально. Пожалуйста, с феминистками. something monstrous echoes among the rocks. It seems Все large. пошварне развеселось орехом. Поміж каменнями. Подобно на что-то великое. Вау. Ну это был страшный рык. Курва медведь? Курва человек медведя дик? I see. Где гора? Sam walks through the Бачу. desert with a strange Сэм sense пошел of через relief. пустель. After Пустошь. all, it was just З another one дивним of his відчуванням полегки. nightmares. Ну, решта это был просто черговый кошмар. Жулик. Или резист. Покуль я клацаю пробел, мне больше не заплюшивается у персонажа. Вы сидорей. Гидрация, дякую за утишку. Давай, нет! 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 Тримайся! Курва! Ладно, вырублюся. Фемінізм потрібний. Доброї раніці, Пісана. Хата, і знову хата. І ще раз. Голова зветься. Сторонка сценара. Сумуйте по своему дитинству. House Sunset, Сэм Лукс. Так, Сэм глядит у люстерка, поворошивается и выходит з ванного покою. Ага. Это у сярэдзіне хаты. На Сансет гэта рассвет, здаецца. Гук асвяжальніка паветра сустракае яго, пакуль ён ідзе па калідоры. Распавядальнік. Ага, так, это ўсё было. Так, ну гэта тое, што было на пачатку гульні, распавядаецца. Потым так, выходзіць з ваннага пакою, яго сустракае шум асвяжальніка. Угу. Title Friday. Ну ладно. Живем по сценару нейкаму. Sam gets ready to go to work as usual. Сэм збіраўся пайсці на працу, як звычайна. Новы дзень яго чакае. І рассветы тут, ну. Так, мне трэба знайсці ключыкі. Уторак. Еще разок. Так, ладно, теперь я у лупхоле нейхим.
Цяпер гліч дадаўся на гэты файл. Ага. Так, по гэтаму сцэнару Сэм выходзіць, бярэ ключы і выходзіць у дзверы. Чацвера, мне трэба пятніцу, напэўна, патрапіць. Глядзіць, так. Ага, і там не выходзіць. Go to your room. Ага, закрэслена. Трэба ісці ў свой пакой. Sam gets ready to go to work as usual. A new day awaits him. Дзе мой пакой, каб я ведаў? Ты мне як бы і прышпіл. Ладно, сходзім у сутарыне. Нічога новага. Тут нічога новага. Ці можа мне трэба двойчы выйсці по гэтаму сцэнару? Типу 2 разы я выходжу, там 2 разы ў сцэнары напісана. Я выходжу з пакою з гэтага. А потым ужо ісці ў свой пакой, типу. Серада. Можа, чацвер-пятніцу трэба яшчэ прайсці тут? Потым я змагу патрапіць у свой пакой. Зараз мяне туды не пускаюць. Опа. Новый скрипт. Все той же скрипт. Ладно, Sam поглядим. gets ready to go to work as usual. A new day awaits him. Чацвер. Шш. Не, сюда не пускают. Сюда и все еще не пускают. Може, гэта трэба у суботу, типу? Так, тут нічога не змянілася. Нататка ўсё яшчэ тая ж. Скетчбуку нічога Sam не gets падказвае, ready to здаецца. go to Нічога. work as usual. A new day awaits him. Ну ладно. Пятница. Может, теперь что-то изменится? Оу. Глічы нейкія. Is it open? Адчынена? Ну так, у пятніцу трэба было пайсці ў пакой. Хаця б гэты пазл я He нормально. enters his room, but Нормально распознал. immediately senses Ён увайшоў у that свой something пакой. is not right. Ён адразу адчуў, што штосьці не His так. room. Гэта не яго пакой. Дык што мне тут, ну? А, пакласці маўпу, можа, трэба? Так, паклаў маўпу. Термакакос. Сторонка скетчбука. Ласка, ідзі ў сраку. Знову котка прийшла кричать на мяне. Так. Раство як любое іншае першы малюнак. Далей. Хавацца под дрэвам. Мы знайшлі іх упершыню, хаваліся под дрэвам. Это тое, адкуль яны прыйшлі. Гэта было... Гэта паходжанне нашага лепшага падарунка.
Треба знайти скетч. Place. Ну, так, ось гэта сюди треба. Ферма каками, так. Оу. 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 Хермакаки щось страшне робиться. А тут некие мультики показывают некие. Некие дивные мультики, правда. Некие мультики тут не мультики. What? Well, it's 8 o'clock and it's still light. A lot of good the extra daylight does us. Now, we've still got a 3-hour drive back. We're not going to be home until after midnight. Боже, If it блин. really bugged you, Johnny, you wouldn't do it. You think I want to blow Sunday? Приходит здесь котка и кричить просто в You know, ухо. I figure we're either going to have to grave into Pittsburgh. She can't make a trip like this. Плауник. Darn it, she can. Это явно отсылка на That candy left. скивицы. No. Look at this thing. We still Так а что, мне теперь не выпускают отсюда? You know, I don't remember what the man looks like. Johnny, it takes you 5 minutes. Before his brother Isaac got sick, Перед тим, як його they брата both used to Ізак play in this захворів, same way by hiding the monkeys. вони It гуляли seems у like a Сховай good макаку. memory, Мавку. but for Sam, it's more like a bad joke. Здається, що гэта добры ўспамінак для Сэма, гэта выглядае як благі жарт. Ох, фіга сабе геймпад які стары. Що, мне цяпер трэба маўпаў шукаць? Раней у мяне хаця б на гадзіннікі былі падказкі гукавыя. Which row is it in? Можна выключыць? Нельга. Водичка, так, зараз вип'ю. Містоцу таку. Ну так, ЛГБТ стяг. Так все, я потрапіў у пакой, дзе ЛГБТ записываюць. Well, there's no one around. Well, it's late. You'd gotten up Так вось жа маўпы гэтыя, ну. Probably lost an hour's sleep on the time. Complain just to hear yourself talk. There it is. Ну нахрен. Ну нахрен просто, я таб натиснул, тут такие гуки пошли. Окей, шукаю далей. What happened to the one from last Один раз я их знайшоў. Each year we spend good money on these. Гэта што за покемон? Well, the flower's down. Гачи миксы, ей! Somebody takes them away. Yeah, Gay room. spit and polish, you can clean this up. Sell it next year. Wonder how many times we Это атрымліваецца, з'явіліся гэтыя постары. І хто ж з іх гей? Ісак? Ці Сэм? Дон Хуан, ну. church was this morning. Дон Хуан написано так, Дон Хуан. Алло, Дон Хуан, где мавпы? Перфекто. Дон Хуан не кажа, где мавпы сховаліся. Plans for church, huh? Come on. I haven't seen you in А, Не маўчанне ягнятак, а крыкі ягнятак. Крыкі You ягнятак. remember one time when we were small, we were out here? It was from right А over гэта there. што, гэта на звонок? Behind the tree, and Grandpa got all excited, and he shook his fist Постер. at me, and he said, "Boys, you'll be damned to hell." Remember that? Right over there. Well, you used to really be scared here. М, Johnny. You're still afraid. Stop it now. I mean it. They're coming to get you, Може мне выйти теперь можно? Stop it. Не. You're ignorant. They're coming for you, Barbara. Enjoy the movie You're ачивку acting отримав. like a child. They're coming for you. Look, there comes one of them now. Хто сказав, що я enjoy? Не то, як подобається гэты Johnny. кінчик. Я його не гляджу нават.
Бываецца. Так лепш бачна. Які замес, мужики б'юцца на могілках. Так, скетчбук, ладно. Ой, схермакакасы. Я не то, як разумею, что тут намалявано. Здесь их імёны. Чому яны хаваюцца? Телескоп. Можно в телескоп поглядеть? Нельга. Во, конейка заплывшая. Но не спрашайся за шилкой, правда. Все мавпы гэтыя ВХС кассеты гэтыя ўсе. Что, треба до конца доглядеть гэты кинчик, ці что? Гульня, что ты от меня хочешь? Чему ты меня примушаешь так шакать постоянно? Я просто не разумею, что от меня хочешь. И снова. Community Hub. 1, 2. Проходжение. Не хочу такое проходжение. Дайте мне гайд. Гайды. Шаптер 1, шаптер 2. Все, больше гайдов нема? Ну ладно. Где? Краце, объявляю узнагароду за голову мавпу. За головы. Знайдем мавпу, тому я не ведаю. Пиво поставлю. Куды мне? Скетчбук. Знову лежу скетчбук. Яны з малюнка. Юных малюнок. Ты боже, ты калі там ужо гэтая пагоня скончыцца ў гэтым кінчыку? Это ў нейкай гульні, здаецца. Не памятаю назву, у адной гульні можна было паглядзець так проста полуторагадзінны фільм. Так по тэлевізору красіўся. Так, ладно, я пошел шукать гайд. Walkthrough. Е-моё. А вось яны висять, курвы. Як мне их активовать? Они сбегли. Новый скетч. Не, новый скетч не додался. Але добро сховались, так, конечно.
Не выпускаюсь. Гук, конечно, такі. Мавпи гэты намагаються... Як это? Scare the shit out of me. Вось гэта лінівы, канешне, пазл. Нават пазлам асабліва не назваць. Помер Чак Норрис, так. Я ведаю. Бачыў навіну. Ён не помер! Ён пайшоў забіваць смерць. He picks up Ён something. падняў штось, вока нейкае падняў. Вось, і так, ён пайшоў забіваць смерць, але мне больш спадабалася тэорыя, якую напісала Эрыка сёння, Эрык Ураямі. Ён пайшоў пераябаць Богу за тое гаўно, якое Бог тут як бы на зямлі ўтварыў. Это ж, ну ўсё ж воля яго, так? Няма сігнала. А яшчэ сёння, вось, як бы за Чака Норриса можна падняць куфаля. Яшчэ сёння дзень нараджэння Чэстера з Лінкін Парка. Ну. 20-го. Можна я назад у ванну пойду? Можна. Нельга. Так, окей, я зайшоў у свой пакой, значыць, мне трэба ісці. Паглядзець на сцэнар трэба, напэўна. Ну-ка. Так, будзе лепш бачна. Нічога новага тут не дадалося. Скетчбуку. What? Что? Вот. Нічога не змянілася. Пойду на наступны дзень. Мне здаецца, не тое, каб ёсць варыянты. Можна яшчэ ў сутарэнне, канешне, зазірнуць, што тут у нас. Эй, штосьці крыповае тут адбываецца? Алло, прывідны, вы дзе? Палохаць мяне будзе хто? Ніхто не будзе палохаць. Так, окей, у мяне я атрымаў вока, але... Але я не магу яго нідзе паглядзець, яго ў мяне проста нідзе няма. Што мне з гэтым вокам рабіць цяпер? Куды запнуць вока? Вось каб то я ведаў, куды запнуць вока. Не, ну есть у мяне пара тэорый, куды можна яго запхнуць, але мне здаецца, гульня такое не дазволіць зрабіць. This is wrong. І гэта ўсё не слушна. Воу. It is night. Ночь. О, дрыжыкі пайшлі па спіне. And someone knocks on the door. І хтосьці грукаецца ў дзверы. Нават і не намагаецца нагнятаць, гэта правда. Sam finds a torch. Во, можа зараз пойдзе штосьці падобнае на хоррор? Ну, падняць. Ну, зараз уже больш-менш крыпова. За месяцам. Вока. О-о-о. Ладно, окей, гэта ўжо крыпова. В сенсе? Пусти, привіт.
Здымі простыню. Trapped again. Ён зноў Anxious у about пастцы. how much time he'll have before Трывожыцца. whatever is knocking at the door comes in. Устрывожаны тым, як шмат часу спатрэбіцца таму, хто грукаецца ў дзверы. Патрапіць у хату. Патрапіць у хату. Потом бляха, ну. Я не ведаю, хто там, я не той, каб хачу высвятляць гэта. Мне ўжо ніфіга сабе так некамфортна насамрэч. Когда твой сосед хуярыць дзверы і божыць. І зноў белачка. Блин, жудасна насамрэч вучыць. Блядь, что? Что нагадало мне одну из охуительных историй. Ну что, чатик? Час охуительных историй про то, як мой сусед хуярыўся мне ў дзверы. Калісьці даўно я здымаў хату у Менску у адной жанчыны. Я здымаў не хату, я здымаў пакой. Як бы яна жыла ў гэтай жа кватэры, і там праз пэўны час пачаў жыць яшчэ яе сыночак. Сыночак адсядзеў дзесьці там за нейкай ці за крадзеж, ці за разбой. Здаецца, за крадзеж, там нічога такога асаблівага, ну, страшнага. Вось, і гэты чал, ён быў піўны алкаголік, ён нахерачваўся. Ён мог нахерачыцца, і ў яго просто зрывала дах нахрен, просто ўшчэнт. І аднойчы, ну, тыпу, звычайна яго матуля там неяк кантралявала, ён нічога такога, ну, тыпу, на мяне не залупаўся яшчэ там, і на хлопца, з якім мы там пакой здымалі, таксама. Вось, але аднойчы яе не было ў хаце, і гэты гандон напіўся сам, без яе кантролю, пачаў ламіцца просто да мяне ў дзверы. А там дзверы хліпкі, і ён хуярыў гэтыя дзверы нагамі, ён явно хацеў мяне забіць, блин. Я тады памятаю, што я просто ўсім целам наваліўся на гэтыя дзверы, каб ён толькі не змог патрапіць у пакой. Я ўжо глядзеў, у мне там быў скейт, такі з пластыка, аграменны цяжеленны скейт. Я ўжо думаў, што калі не вытрымаю, мне трэба будзе хапацца за гэты скейт, і калі ён уварвецца ўсё ж навалены ў гаўно, его просто пераябаць па галаве, каб ён, блядь, вырубіўся. І гэта працягвалася дзесьці паўгадзіны, ён паўгадзіны намагаўся выламаць дзверы гэтыя. Я паўгадзіны гэтыя дзверы трымаў. І я так разумею, ці я не памятаю ўжо дакладна, ці сама яго матка гэтая прыйшла, ды мусароў выклікала, ці суседзі кватэры выклікалі мусароў на яго. Бо як бы, ну, ён крычаў, мацюкаўся, хуярыў нагамі па гэтых дзвярах. Карацей, мяне выратавалі, блин, мусары, як мусары. Вось такая вось, блин, ахуительная гісторыя. Вечар ахуенных гісторый на канале Тодзі, блин. Я нават забыў пра гэтую херату ўжо даўным-даўно, але, блядь, зараз як успомню, просто пиздец. У мяне сусед ебошыў дзверы з першай ночы да трэцяй ночы, паламаў дзвярную ручку, ну ахуець, блин. Дзверы былі не зачыненыя і просто адчыняліся да сябе ў яго бок, так? А ён бухі не разумеў, намагаўся выламаць у адваротны бок. Не, ну гэта насамрэч, як бы, жудас, я цябе добра разумею. Блять, я реально забыл про гэтую гісторыю. Мне было тады... Гэта было, напэўна, у БНТУ я яшчэ вучыўся, гэта мне было 19 ці 20 гадоў. А там гэты сусед, там лоб такі уркаган, блин, 1,90 м. Это просто гопник, быдло и все такое. Карацей. Я выжыў. Вайс. А потым яго ізноў пасадзілі. Ай, блядь.
Не, яго не пасадзілі. Яго матка паклала у шпіталь лекавацца ад алкагалізма. Все такое, здаецца, было. А яшчэ ў гэтай хаце былі таксама яшчэ одна ахуительная гісторыя. Ну ладно, распавяду. У той жа хаце аднойчы гэтая суседка, ну гэтая гаспадыня пачала рамонт. І яна рабіла рамонт. Ну, я не памятаю, хто рабіў рамонт і чаму мянялі кібель у прыбіральні. Гэта зацягнулася там тыпу на тыдзень ці два. І кібеля не было, пасраць спасаць не было куды. Таму прыходзілася хадзіць па кожнай нуждзе у гэты суседні Макдональдс. Весело, конечно, таксама было. Не весело. Жылі ў маласямейцы. Таксама было. Мне падобна, я таксама было флешбэкамі ебанула ў холодны пот. Спачуваю, пиздец. Так, спачуваю усім, у каго гэта было, гэта пиздец. Реально, у меня просто мозг выдаліў нахрен гэтыя ўспаміны. Як я, блядь, глядзеў там под эту шафу, у меня там, ну, там маленькі пакой быў такі зусім. Я памятаю, што я сяжу, гэтыя дзверы трымаю, і бачу вось гэты скейт там для варуш ад мяне пад шафай. Блять, пиздец. Это нахрен никому не позычу такое пережить. Жили малосемейцы, наша суседка ламілася до нас у пакой. Калі яна бачила, што мы зачыніліся, то яна ставила нам под дзверы зэдлік, сідала і крычала нам, маўляў, выходзьце гадзінамі. Так, мне Эрика распавядала гэтую гісторыю, гэта просто жудасць, гэта вельмі крыпова, там просто ляснутая была наглуха жанчына. 2 замка і дзверы цяжкія. Другі месяц, як пераехаў ад бацькоў, пачаў жыць там пачаў жыць пиздец. Гэта жорстка, Снейл. Я спачуваю табе ўсімі фібрамі душы, гэта трэш. Мне 3-гадовая дочка нассала мне ў тулове. Пиздец. Что за охуительная гісторыя? Одна гісторыя охуительней за іншую. Мы, здаецца, нас павінна была гульня сёння палохаць. А чаму нас палохаюць гэтыя гісторыі? Гэта што за пиздец? Вот у меня яны дайшлі ўсё ж з маёй мамай да суда, і яна на сходах суда учапілася маме ў валасы і зламала шыю. Пизда. Пиздец, блин, что за пиздец? Блять. І ёй нічога не было за гэта, так? Ёй просто ніхуя не зрабілі мусары, так? А чаму? Навошта? Ой, страшненькі. Ну, хто яшчэ такую гісторыю распавядзе? Напэўна, гэта адзіная такая гісторыя у мяне, калі, ну, я реально, блядь, баяўся за сваё жыццё. Ну, там, ну, абсолютно безгаловы чалавек быў, він просто ёбнуты. Бля, я ўспомню яшчэ адну гісторыю пра гэтага воёба. Калі я яшчэ не ведаў, наколькі ён ляснуты, ён аднойчы паклікаў мяне піць піва. Мы там сидзелі ў яго пакоі, пілі піва. І яму прыспішыла пасаць. Ён вырашыў пасаць гаубца. Типу, вось там, типу, гаубец, гэта, ну, звычайны перыла гэта. Ён стаў там дзесьці на нейкі зэдлік ці на крэсла і пачаў ссаць гэтага гаубца. І, типу, на мяне, трымай мяне, блядь, я такі, блядь, ёб твою мать, ты ляснуты нейкі, але, ну, окей, я малады, дурны, ніхуя не разумею, трымаю яго. Это быў 9-й паверх. Так. І цяпер, і потым, калі ўжо, ну, зразумеў, наколькі ён ёбнуты, я такі, блядь, а як бы, калі б яго там штосьці стрэльнула, я мог бы паляцець з гэтага 9-го паверха, нахуй. Так што, вось, такія ахуенныя суседзі ў мяне былі па кватэры, нават не па будынку, па кватэры. Такая хуйня была з бацькам, неўзабаве смерці некалькі разоў жорстка напіўся і быў суперагрэсіўны. Кідаўся да маму і лайміўся ў пакоі, дзе яна з намі хавалася.
было зусім малое, але памятаю ў жудасных падрабязнасцях. Ну гэта пиздец. Такое ніхто не мусіць перажываць. Это просто трэш. Памятаю гэтыя крыкі і нават ад адной думкі мяне трассе. Дагэтуль не магу чуць, як людзі сварацца гучна. Ён тады ледзь не выламаў дзверы. Часам радуюся, што ён вось так памёр ад сэрца, бо тэндэнцыя нейкая жудасная стваралася. Як бы туды яму і шлях, блин. Скажем так. Гульня, давай, блядь, лепш ты нас будешь полохать. Сейчас я хуею, блин, триггернула просто от момента у гульни. Я не чакаў такого эффекта, конечно, от гульни. Что у меня такие успомины проснутся. Не, здесь это нельга. Так, а туды дзверы гэтыя прывіды зачынілі. Абдымаем. Так, усім чатикам абдымаемся. Это усім чатикам, весь чатик. Абдымаю вас, все будет добро. Возьмите себе там пледик. Сами себе обнимите, коли одни. Закутайтесь в пледик, все будет добро. Всех обнимаю, всех люблю, всех это... Бучки усім. Добрые. Всем добрые вайбы. Все страшное уже... Все самое страшное уже позаду. Ничего горшего не отбудется. Спокойно, все будет добро. Или что это? Люблю вас. Все будет добро. Никогда. Не тревожьтесь. Погнали далей. Там долго зірка у дверах ще года 2 было. Ну, пиздец, памятаешь форму, да, это просто пиздец. Бо это триггер момент, конечно, не шаканы здарыўся. Как, куды тады мне? Мне трэба 10 знайсці. А все, уже у меня сеанс гістэрыкі. То будзе добра, ладно. Спокойно. Ты у бяспецы? Нічога благога табе не пагражае. Так, трэба знайсці... Разумею, трэба знайсці месяц. Вось гэта, Behind the Moon. Здесь що все такое бачыва, дзе? Сюда не пускаюсь, сюда не пускаюсь. Здесь я бачу штосьці падобнае. Здавалася, прынамсі. Але цяпер няма нічога. Калісьці мы вернемся, я абяцаю. Напісана. Блин, насамрэч, наколькі моцна адрозніваецца рэлізная версія ад дэмкі. Спаміны пра яго бабулю Далорес. Она была вельмі адданая жанчына. Ему было страшно, вельмі верніцай была моцнай, адданай. Было нават страшно глядзець, як яна малілася. Я молюся, что проклён моего мужа не застанецца у гэтай сям'і. Ласка, нехай мы все будем здоровы. Дозволь нам усім быць здоровыми. Дык а дзе? Где? Да харе ломиться, боже, блин. О, гитара, вот с гитарой можно переебать, коли что. Это вельми добрый ударный инструмент.
Так, гэта сімулятор хадзьбы, гэта шпацыр сімулятор, я ведаю пра гэта, тут нічога не пагражае мне. Гульня не страшней за кобрынскую топаніміку і нашыя кулсторы, ну так. Не, ну гэты момант насамрэч ён досыць крыповы. Бляха, то, што трэба шукаць, не ведаю што, не ведаю дзе. Цемры абсалютнай. Это, канешне, не тое, каб шпільна. Дзе гэты шлыханы месяц можа вісець? Нейкія ўсё валяецца незразумелае паўсюль. Ён яшчэ калі... О, Эрыка, дзякуй. Это тэрміновая псіхалагічная дапамога. Дыхаць насамрэч добра. Доўгі ўдых, потым невялікая пауза, толькі доўгі ўдых не на ўсю, не на ўвесь аб'ём лёгкіх, типу на амаль на ўвесь аб'ём, потым невялікая пауза, там секунд 5, напрыклад, 4. Пасля гэтага рэзкі ўдых до канца і павольна выдыхаць. Так некалькі разоў падыхаць мне яно звычайна нават супраць трывожкі дапамагае. Так што могу такое параіць. Ён яшчэ калі ламіўся ў дзверы, казаў: малы, выходзь, давай паговорым. Блядь, ты пайшоў нахрен, блин, за сваім пагаварыць. А во. Так. Ключик з гравіроўкай месяца. Сам паглядзеў цераз трэшчыну. І дыжыкі пабеглі па целе. Штосьці было у сярэдзіне сценаў. Аска, блин. Аска напалохла, грызла нейкую скрыню. Гук такі страшны быў. Не даваў шуму, мяне няма дома. Так, усё слушна рабіў насамрэч. Вельмі разумна. Бо інакш яго могло бы толькі раззадорыць, і ён рано ці позна ж патрапіў бы ў пакой. Вельмі старая нататка ад яго ад дзядулі. Што? Пра Ісака? Які забіў сябе? Так, сюжэт пачынае штосьці раскрываць пра сябе. Так, развітанне дзеда, мой месяц. Я дагэтуль памятаю, як мы сустрэліся падчас таго зацьмення. Ты глядзеў на неба, а я на цябе, і мы абодва сказалі, што сталі сведкамі найпрыгажэйшай рэчы ў нашым жыцці. Ты заўсёды казаў, што гэта лёс, і хоць ты ведаеш, што я не веру ў такія рэчы, я веру ў цябе. Таму гэта павінна быць праўдай, бо гэта быў дзень, калі дзве душы сышліся, каб стварыць нешта прыгожае, як нашы двое дзяцей. Але, Далорес, блядь, мяне ад аднаго гэтага імені перадзёргвае, бо Далорес гэта жанчына з візажа. Візаж гэта хоррор, вельмі страшны хоррор, ну яго нахрен просто. Я стрыміць хорроры пачаў толькі таму, што я хацеў прайсці гэты хоррор до конца, ну тыпу, я стрыміць пачаў хорроры просто, тыпу, каб мне не было магчымасці взяць і, ну тыпу, выключыць гульню і не гуляць. Візаж настолькі страшны быў мне. Далорес, так. Але, Далорес, я адчуваю, што моя душа згніла, пакінуўшы ўнутры мяне дзірку, якую я не магу растлумачыць. Я ведаю, што ты таксама гэта заўважыла, бо чую, як ты молішся за мяне кожную ноч.
Хацелася б мне мець твою сілу і працягваць, але я больш не магу. Хацелася б, каб ты памятала ўсё неверагодныя ўражанні, якія мы перажылі на працягу многіх гадоў. І не дазваляй таму, што я збіраюся зрабіць сёння, зацьміць тваё святло. Калі ласка, не глядзі. Я люблю цябе ўсім сваім сэрцам, кахаю, Далорес. Даруй. Дзед сябе забіў. Окей. Далорес Мессі з Дыскайлізіў, ну гэта крыху гідшае, мне гідшае флешбекі. Так, ладно, у мяне ёсць ключик. Можа, гэта ключик ад скрынькі бабулінай. Мама! Я не хочу туда идти. Ладно, гэта гульня можа быць страшнай. Так, окей, забрать. Ту-ту-ту-ту-ту. The door has disappeared. Двери зникли. Все нормально. Так, я, ну, типу, я уже навучыўся пераносіць такія жудасы. Я шмат хоррору пройшоў уже за свою стрімерскую кар'еру. Але ўсё адно страшно. Ось нават у Эрыкі па Далорес флешбекі, блін, з візажа. The house is being consumed by rocks and sand. Дом паглыналі каменні і песок. Everywhere. Падобна, што начны жудзік Сэма распаўсюдзіўся паўсюль. Вось, гэта жанчына, якая лекавалася ад постнаражальнай дэпрэсіі замест дапамогі. А не мала пиздец, атрымала пиздец. А, так. Гісторыя візажа, карацей. Карацей візаж. Гісторыя заснаваная на праекце МК Ультра амерыканскім, які сапраўды быў і ў якім сапраўды эксперыментавалі на людзях. Падчас гэтага эксперымента людзей гэта быў эксперымент прысвечаны даследаванню магчымасцю кантраляваць розум чалавека з дапамогою там розных рэчываў, у асноўным ЛСД. Вось, і ў гэтай гульні паказана гісторыя таго, хто працаваў на гэтым праектам МК Ультра. Ён пераехаў у горад, у якім праводзіўся МК Ультра праект, і пасяліўся ў нейкай хаце, дзе жылі людзі, якія сталі ахвярамі гэтага МК Ультра праекта. І падчас гульні ў візажы паказваюцца 3 гісторыі 3 чалавекаў, якія жылі ў гэтай хаце. Адна з... Ну, там, і гэтых людзей усіх замест рэальнай дапамогі, замест рэальнай нармальнай медыкаментознай дапамогі, іх лекавалі ЛСД, што толькі пагаршала іх стан. Дзяўчынка там адна сабе адарвала сківіцу нахрен і памёрла. Мужик, другая гісторыя там пра мужика, якого была фобія таго, што за ім сошуць, што на яго глядзяць, што за ім назіраюць. У яго была параноя, і вось гэтая фобія. Яго ў выніку ўвогуле дзесьці пакінулі, зачынілі дзесьці ў нейкім пакоі аднаго. А Далорес... Блядь, а што Далорес вось зрабіла? Ці павесілася, ці што? Што Далорес собой зрабіла? Я не памятаю. Эрыка, ты памятаеш, што Далорес зрабіла? Ну, е была постнаражальная дэпрэсія, она, здаецца, дзіцёнка свайго за гэта задушыла. А потым сама павесілася. Што такое было, здаецца? Вось, і так, самы пиздец у тым, што візаж заснаваны на рэальнай гісторыі, ну, на рэальных падзеях. Не вось гэтыя гісторыі людзей, а сам Лорна. Лорна візаж заснаваны на рэальных падзеях, на рэальным эксперыменце, які ўлады ЗША рабілі на сваіх жа людзях.
Вось, у мужика так, ён VR, у яго ПТСР, фобії і параноя. У яго да халеры всяго было. Так, вось, Долорес забіла і дзіця, і сябе. Вось, ну насамрэч, візаж гэта вельмі жорсткі хоррор, вельмі страшны, я усім раю. Як бы гэта не гучала. Страшней візажа толькі адна гульня, гэта не Пяці. Не, ніхера. Пяці, канешне, класны хоррор, але ён не такі страшны. Тыпу, ён на ўзроўні. Страшней, блядь, толькі Мэдзісон. Мэдзісон гэта просто пиздец. Ну яго нахрен. Я збіраюся яго ў VR гуляць. Ага. Калі я гуляў востров Выспу проклятых, так, глядзеў, але вельмі даўно. Там ж таксама там штосьці з хворымі на галаву было. Так, стоп, я ж адсюль прыйшоў. Вось, а Мэдзісон гэта не на рэальных падзеях заснаваны хоррор, але ён просто пізда, які страшны. Я калі яго стрыміў, часик прасіў, блядь, зрабіць паузу, бо было і цікава, і піздос, як страшна. Так, не, атрымуецца слушна шоу, так. А можа не трэба? Мэдзісон у VR. Не, калі другі раз праходзіць хоррор, то ўжо не так страшна. Бо я разумею, што ў Мэдзісон там насамрэч персонажу, ну, гульцу, абсалютна нічога не пагражае. Это вельмі бяспечная гульня. Мэдзісон, як вось гэтая гульня, яна сімулятор шпацыра, па сутнасці. Там ёсць літаральна 1 ці 2 моманты, дзе можна загінуць. Усё. Матка боска, востра-брамска, блядь, як у мяне зараз сральнік сціснуўся. Срака, а не сральнік. О, а гэта рыка. Можна мне дзверы зачыніць, калі ласка? Нельга. І ўсё вяртаецца сюды. У месца без выхада. Але на шчасце гэта проста яшчэ адзін страшны сон. Ага, толькі вось гэтыя херовіны ўжо ў хаце. Блядь. Вось чым мяне дэмка напалохала, вось менавіта вось гэтымі фігурамі ў прасцінах. Здаецца, так тупа, але это просто пісос, які яны крыповыя. Так, дзе там телефон? Ніжэй. Сінія калені, то нацысцкі дзядзька небяспечны, і ўсё. Так. Блядь, блініс. Бля. Синие коленки был вельми страшным шалом. Так, дайте я это пойду дегидрацию зроблю, а то я боюсь, я тут обоссусь, а нахрен зараз было. Ну, страшно. Не бачно мой пульсомер. Аска, иди в сраку. Сколпала. Так. Во, синие коленки, это на самом деле был вельми страшный эпизод у Мэдзісон. Я... Ну нахрен, блин. Я причем его проходил так еще.
Я просто стиснув собі сраку і проходив його. Аска, іди в сраку! Все, иди. Кричить. Вот я прокинул, я проходил в этот момент, стиснувший сраку. Да, пошлика там, ну, типу, от синіх коленок это там був некая пошвара, треба було відбиватися успишкою фотоапарата. Проблема була у тим, що у фотоапарата був вельми великий КД. Треба було підпускати гэтую пошвару як мага ближэй до себе, бо типу, коли він занадто далеко, на яго не дзейнічала ўспышка, а з гэтай адлегласці ён паспяваў, пакуль КД адкаціцца ў фотаздымкі у фотоапарата, ён паспяваў дабегчы і сажраць нахрен. Вочы выцягнуць, ён вочы збіраў, здаецца, щось такое. Ці добра, што гульня адрозніваецца ад дэма? Так. Не, насамрэч яна зараз пачынае больш і больш быць падобнай на дэма. Пойду чай медный зроблю. Рамонка роби. Воєвий гулівий настрой. Демо було страшнее. Ну слухай, зараз уже гульня почала бути такой криповой. Ты реально думаешь, это ночный кошмар? Это так... Просто. Ён прызвычаюся рабіць лепш. Каб ты бачыў, як ты губляеш кантроль над сабой. Слушна. Ты цяпер можаш шмат чаго пабачыць. Рэчы, якія ты раней не бачыў. Рэчы, якія нават ён не можа бачыць. Увага. Таму што гэта больш не тэст, не выпрабаванне. І каб збегчы, табе трэба вярнуцца назад. Нават калі балюча. Куды назад? У мінулае? Не. Табе не варта верыць некаму незнайомцу па тэлефоне. Після того, як ты закрас праз его. Я баласка, запрашаю вас на ретрету тихую хату. Ванная, видно, тихий спальник. Отсюда съезжу в ледовне. Все, чекаю вас в военном санатории. Які яшчэ вельмі страшны жудзік мы праходзілі. Маусвошинг быў такім досыць страшным. Але ён простое менавіта праз падзеі. Зноў тут. Сому я пачынаў гуляць яшчэ да стрымінга. Я так і не перайшоў. Everything will be back to normal if you stop resisting. Самому падавалася, што ўсё можа прыйсці назад да нормы, калі толькі ты перастанеш супраціўляцца. Не, ніфіга! This is new. Это новое. Слушай. Паспрабуй выйсці за межы. Шыўка. Рыбаліць на сама складана. Не, Дэвид Блейн. Ой, сома я яшчэ і, на жаль, сабе заспойлерыў усё. Ну, типу, я ведаю, чым гульня сканчаецца і у чым там цыміс увесь, то як бы... Не вельмі-то і хочацца насамрэч гуляць, на жаль. Можа, калісьці яшчэ і пагуляю, пройду.
Але ну типу галоўны плот-твіст я ведаю і гэта ўсё псуе. О, тут дзвярэй не было гэтых. Ладно. Так, не спаць. Як ведаеш сюжэт, то няма сэнсу. Так. Ну, гульня насамрэч офігенная, Сома. Так, сюды. Сюды можа? Трэба пайсці назад. Вось я іду назад. What? Что? YouTube, калі ласка, не бань. YouTube, калі ласка, не бань. Не бань, калі ласка, YouTube. YouTube, у меня толькі сёння відосик выйшаў класны. Не трэба мяне баніць. Это просто левітуючы прывід. Оу. The first time was a long time ago. Першы раз быў When I даўно-даўно. lost my brother. Калі я згубіў свайго We брата. were little, but Мы былі малыя. he always Але kept an eye on me. ён заўсёды прыглядаў за мной. Нават калі яго здароўе зусім пагоршылася. Ты вот сказаў, ты мусіш мяне абараняць. Я не ведаў ад чаго. Я думаю, яго атрымалася. Это было тупо, што ён намагаўся схаваць сваю хваробу ад мяне. Праз Ісака, і я размаўляў пра ўсё. Я не ведаў, што такое рак. Блять, я не паспеў прачытаць до конца. Я побачыў прывіда. Яго брат, атрымліваецца, памёр ад рака. Ну, там ты казаў штосьці, типу, што рак гэта... Што значыць стоп? Мяне гульня сама паставілася на... Куды? Whatever you did, it wasn't right. Што б ты не зрабіў, гэта было неслушна. Што, блядь? Гульня ўзяла і выйшла. Сама! Ладно, гуляць. Плей. Я не ведаю, што такое рак, але я ведаю, што гэта нешта дрэннае, як монстр. Так, во. Я слушна ўсё зразумеў. Гуляў Alien Isolation тоже таксама добры хоррор. Ну, Alien Isolation гэта насамрэч выдатны хоррор, але я не хачу яго гуляць, таму што я ведаю, што ён вельмі доўгі, там типу 23 гадзін праходжання сюжэта, гэта крыху за дохера. Прышпільна. Наратор, ну, апавядальнік просто спыніў гульню. Это што за Death Stranding? Одну фігуру я знайшоў, засталося яшчэ 3. Блин, класс. Вот теперь гульня офигенная. Так, ну мне сюда. 100%. Кодзима гению. Я побачив привіда. Ладно, я буду идти просто на супросвет. Супер. Що, мені тут треба просто вирубитися? Подобно на то. Бо резист уже ледь отрымливается. Не, уже не отрымливается. Сок в ушах, ну. Ладно. Копись резистись. Что будет далее? Там дед левитовал, там неведомо кто левитовал, там некий привид левитовал. Просто у поветры лунал.
І знову гэта адбываецца. Глава 1. Але цяпер у мяне ліхтарик ёсць. Яка... Гісторыя развіваецца, гэта прышпільна. НГ плюс не. Оу-оу-оу. Глічы. Гэты спуск крыху даўжэй, чым звычайна ён быў. Фігуры. Кадзіма геній. Кадзюмба, гэта ўсё ты нарабіў? 4. Ага, і тут уже ні халеры не бачна. Вось цяпер я пазнаю тую дэмку. Я цяпер пазнаю яе. Гэта успамінаецца гісторыя СЦП. Які там нумар быў, дзе была бесконцыя сходы. О, ну не лезь туды, не. Придется. И аквапарк, блин. Летел. А у меня еще есть пивасик. Да. After all I've done for you, Після усього, що я зробив для тебе. you shouldn't have come back. Тобі не варто було вертатися. Дякую. Глава 4. Дякую, що пушив мене. Що штурхав мене. Випій пиво. Дякую, богем, за пивас. Бок я шмякнувся на ось гэтую фотелю, так? А дзе адбітак сракі тады? Упыло. Пушым да піва. Піва. Пушым да піва. Не, гэта не цёмнае, гэта лагер нейкі. Польскі лагер. Можа і не польскі. Чэшскі можа. Жытоцкі гусь, гэта, напэўна, ўсё чэшскі. Дзе его робяць? Наливаюць. А, не, польскі ўсё ж разліў. Карлсберг, Польска. Летецкі. Дзякую, што пушу мяне і фурекс прасонку на выяве. Півасик, так, півасик я... Пятніца, чаму б не выпіць півасик? Больш пад хоррор добры. Блин, вот цяпер мне падабаецца гэта гульня, реально падабаецца, но... Яно ўсё стала вельмі дзіўна, сюррэалістычна, вось як я люблю. Калі ты просто назіраеш, як адбываецца нейкая херата, якую ты просто не разумееш. Нейкі сторонка со скетчбука. О, синий экран смерти. Ці можна прочитать гэта? Ну-ка. Ага, на іспанській написано. Detectado. Un problema en el Django. Ну, короче, на іспанській штосі. У старинці со скетчбука було 4 фігури, ні. Ось тут нейкая касета ззаду намалявана за гэтымі сімволамі. Старинці со скетчбука було 4 фігури за спиною. Є. А, ну так, слухай, так. 4 тені. Ну, якраз 4 тені, ось які я один тільки знайшов покуль. Це атрымліваецца дед. Один тень гэта дед, один тень гэта будзе бабка, один тень гэта будзе Ісак, а 4-й тень хто? Туля? Ці бацька? Чаму персонаж пераязджае? О, тут нейкія новыя малюнкі.
Так, следуй за подсказками. В этом месте, что не для тебя. Саши за знаками, за шумом. Знайди дзяцінства, што хаваецца ў болю. Што? Збяжы з фейкавай вязніцы ўспамінаў. Паспрабуй выратаваць яго. Паспрабуй выратаваць іх усіх. Так, мне трэба скетчы нейкія прадстаўляць. У мяне ёсць дзверы. Ну, клас, не, скетчаў у мяне пакуль няма патрэбных, падобна што. Але вось цяпер рэальна я пазнаю дэмку. Вось там таксама былі закалошаныя гэтыя дзверы. Все малюнкі знасінули, відавочна так. Я... Ой, дзякуй за фолом. Вітаю ў маім логавішчы. Спадзяюся, табе тут спадабаецца. Так, I know it means a lot to you. Я ведаю, гэта шмат для цябе азначае. Што ты збіраешся зрабіць з гэтым малюнкам пляжа? Калі ў цябе няма месца, каб пакласці яго, запхнуць яго, я магу захаваць яго для цябе на пэўны час. Я ведаю, ён для цябе шмат азначае. Ух ты. Кішэні та ўсэма, як у персонажа ў тэрарыі. Во, рэальна, гэта контент з дэмкі. Я памятаю ланцуг, я памятаю гэты пакой. Бляха, якія страшныя гукі там ідуць. Жэсце, пачалася крыпата сапраўдная. Клас. Так, сюды трэба будзе касету паставіць. Ого, як мне падабаецца. А дзверы куды мне паставіць? Тут шмат. Сыдзі, пачвара, сыдзі! Блять, мне трэба паставіць тут. Цікай, ну. Трэба замацаваць крыжык тут. Прыспачварны. Этаму крыжу ўжо некалькі гадоў. Ён зроблены з двух. Вось ён, дарэчы, вось гэты крыж на эмоцыю, што баема запосціла, так. Алло? Ага, нікога. Сюды трэба будзе нейкую фігню паставіць. Окей. Так, я могу тут... Оттуда я пришел. Крынши у Фросине Кобринской. Бляха, слышаны? Слышаны. Так перестал, что я жду. Язык заплетаться почав. Шлыханый освежальник. О, я памятаю гэтую развилку у дэмцы. Ой. Нешта ванна уже не такая прыгожая тут. Піца Сэм. Ён працаваў у піцерыі? Атрымліваецца. Ладно, пойду на развилку. Так, ну пойду налево. Подъем угору. Малюнок дзіўных сімваляў. Ну нахер. Просто ну нахер я пошел.
Сейчас я иду в той бок. Что тут? Пуск ніжей. Ось малюнкаў не было ў дэм. Це. Малюнок двух мапаў. Якая красота, боже. Я сумую по им. Ага, сюди треба. О. А я могу пройти, коли поставить сюда эту штуку? Не? Не, я могу только забрать отсюда. Ладно. Блять, не наближайтесь до меня, люди у простирадлах. У вас нахрен, блин. Привиды Карлсоны, блин, что живут всегда-то на дахах. Шлыханые, самые добрые привиды, блин, с мотором. Хотелось бы, как ты меня послухал. Але вы такие люди самополненные, завсёды хочется доследовать. Нават калі вы ведаеце, што ўсё, што вы знойдзеце, гэта ваше спэр, як гэта перакласці? Няшчасце. Страшнейшы касцюм на Хэллоуін па версіі Тозі. Ну, не, вядома, не, гэта крыху крынжовы прасцірадла, так, крынжовы касцюм, але у гэтай гульні рэальна мне вельмі спадабаўся гэты прыём, што яны выкарысталі ось гэтыя шлыханыя прасціны, каб пужаць адчай, так, адчай, дзякую, Эрака, каб пужаць людзей, яны выкарысталі сцірадлы. Не, трэба знайсці ўсё ж мою вісюльку. Здесь яна. Ще трэба падключыць подладовку телефона. О. Так, ну хотя бы подладу телефон. Так, дзякую за гідрацыю, я крыху перасраў. Там ёсць яшчэ піва? Ці які іншы напой? Вы людзі заўсёды хочаце даследаваць, нават калі ведаеце, што гэта прывядзе вас да вашага ўласнага адчаю. А што ён там казаў? Пелікюла. Муві. Зараз, дзякуй. Ой, щось я такое пам'ятаю у демце. Я не хожу туди ісці, ну нахрен. О, дякую. Криху супокоюючого АСМР. О! Так мусить бути попростей. Кайф. Классный микрофон, насамрэч. Вуха плюс. Насамрэч, добрый микрофон, мне вельмі падабаецца. Ой, ён яшчэ і выкручаны быў на максимум. Вельмі добры гук дае. Так, ага, тут няма чаго ловіць. Ладно, пойду далей.
А, стоп, у меня ж... Так, я могу теперь пайсці... А дзе мне трэба было гэты сімбаль паставіць? Вось, здаецца, у той бок. Так, вось тут. О-о-о. Я, напэўна, я разумею, чаму мяне гэтыя фігуры ўжаюць. Яны выклікаюць вось гэта адчуванне злавеснай даліны. Вось якое могуць манекены выклікаць, напрыклад. Што, тыпу, здаецца, гэта чалавек, але, ну, адчуванне, што ніфіга не чалавек. Увогуле, мікрафон, круты, камеры і камплюксер. Ну, так, я нармальна ўклаўся ў усталяванне. Свой час. Я насамрэч ніфіга не пашкадаваў, яно мне добра і для гулень з сябрамі ў дыскордзе нармальна пайшло. Як бы і камеру там уключыць можна нармальна, каб сябры паглядзелі на мяне добра. Гэта у Full HD. І мікрафон добры, каб можна было паўгараць гэтымі АСМРамі. Так, я бачыў нататку. У мяне была нататка. Не, здаецца, яна не ў скетчбуку была. Так, Трифорс, потым Ж, потым Наруто, нейкія кропачкі, цыцка і Хойстинг у Террарии. Калі вы пазналі хаця бы палову таго, што я сказаў, ну, мы з вами можам быць добрымі сябрамі. А, стоп, я сказаў кропкі, цыцкі, Ж, ну гэта 3, Наруто, а, ўсё так дакладна, большую частку знаеце. Калі вы ведаеце, што такое Трифорс і Хойстинг з Террарии, ўсё, нам па шляху. Такс, что там было першае? Трифорс? Ну, РК, ведомо, все познала. Мы ж с тобой уже по одному шляху давно идем. Так, Трифорс, потом Ж. Потом кропки, але гэта толькі 3. А, Наруто, третий. Окей, слімачка намаляваў. Вась, але галоўнае не мікрафон і камера, а галоўная персона. Гэтым всім карыстаецца. Я. Что, дзверы? Ну окей, я выставіў тут. Чаму там цыцка ў сярэдзіне? І гэтым сканчаецца гэтым кодам. Апошнія 3 сімбалі кода. Рады ісці з тобой адным шляхам, я так само. Бо гэта з канца, значыць, тут мусіць быць слімак, напэўна, так? Слімак, потым Ж, потым Трифорс. Ну так, в отворотном порядку просто. Мама, чому так страшно? Так, гэта просто walking симулятор, гэта симулятор шпацыра, мне тут нічога не пагражае. Блин, як насамрэч класна задызайнена гульня, я...
нахер. Ну нахер. Ну нахер. Ладно. Ладно. Я пойду. Окей. Ого. Блін, насамрэч, як прыгожа ўсё зроблена. Просто вось гэты кадр узяць асобна, як прыгожа зроблена асвятленне. Стилистично просто вся картинка просто офигенно выглядает. Это что, хиджаб? Зламаныя акуляры Сэма. Так вось што гэта за сімвал быў. Ён атрымліваецца, калі насіў гэтыя акуляры, ён пастаянна перад сабой бачыў вось гэтыя палоскі. Перад вачыма, тыпу, вось так, вось пастаянна бачыў іх. Угу. Чаму яны зламаныя? Але пусці. Не? You keep falling. Ты все падаешь. У меня сердце зараз у сраку просто звалилося, блин. Так и я про что тут. Павучок, серце. Ух ты. А де брейк? Єй! Твіч рекламує Твіч. Щоб не було реклами, треба сабскрайб. Ага, туди я не можу зараз потрапити, як вентиль забрати. Нет, там не вока было, просто... Хрена его ведаешь, что это, может и вока. Курва. Нема реха. Сраться так. И нафига мне гэтыя грукалки? Так, кассеты у меня все еще нема. Есть проход сюды. Да мне больше не треба, напевно. Серабонь, бонь, серабонь, бонь, серабонь, бонь, серабонь, бонь. Бонь, серабонь, бонь. Я ведаю. Боже, колькі упушених серабонькаў. Серабонь, бонь, серабонь, бонь, серабонь, бонь, серабонь, бонь. Так, мімас. Добре, робимо мімасную паузу. Реально, блин, чаму я раней зерабонькі рабіў не з гэтай сцэнай? Боже, які, блядь, упушчаны патэнцыял быў. Але цяпер так, я ведаю, як гэта рабіць. Цяпер я толькі так і буду рабіць. А СМР, напэўна, я таксама пачну так рабіць. Улікваючы, якую херату мяне звычайна людзі просяць у СМР сказаць. Толькі так і трэба. Гідрацыя. Так, зараз. Давай вып'ем. Так. Спачатку мімас. Эта баема выклікае хуткую мне, калі бачу, што ў мяне пульс падымаецца до 127 на стрыме, так?
Ну, у меня сёння нема не подключены пульсомер, але як бы так, у меня бывало такое, что 120 было. Струме. Экс и гидрация. Ну, какую заводить за гидрацию? Але пульсу не бачу. Ну, тому що я не можу знайти знову гэты пульсомер. Я про яго забыл увогуле. Здесь он валяется у хаце, я не ведаю. Я ведаю, что вы не бачыце пульс, камон, я ж кажу, я не знайшоў яго. Ну, не пульс, а пульсомер. Не он, это не он. Не он, это не он. И не тут. Ну реально, хрен ведае, дзе я яго кінуў. Як я гэта часто раблю. І все, я не могу знайсці. Забыўся, што ў мяне затрымка. А што, чаму, ну типу. В чым праблема, типу? Ну так, затрымка, дык, а што? Так, гэта кінуць сюды, гэта сюды. А! Может, это про пульс, ладно. А, писала про пульс до отказа, ясно. Экс. Мне явно не туды, там я уже был. А куды мне? Что тут? Кто тут? Куды тут? Курва. Так, тут усё яшчэ варэнне. Угару, что тут угару есть? Дзверы зачынены будуць. Нейкі. Так, дзверы зачыненыя гэтыя. Ладно, пойду туды праваруч. Зноў прывід напердзел, ну. Прывіды пердзяць. Як ты там казала? Пердзельгейст? Пердзельгейст? Пердунгайст? Не, я не хочу зазирать в эту скрыню. Так, это все не выкарыстоўваецца. Так, у меня... Так, ого. У меня есть один малюнок, другой малюнок. У меня есть два малюнки. Могу их поставить, по идее, пердёжгейство. Я могу их поставить у своим покое, отрабливается. У... Две слоты. Ну-ка. Что ж там от меня сховано? Что можно еще гуляться, але... Не подобно, что кудысь я там выйду. А где мой покой? Я. Ось там. Ще туди треба сходити. Ну, продвижгейст. Так. Look at the signs. Noise. Ага, ось гэта, напевно, ось гэта сюди. Знайсці дзяцінства, якое хаваецца ад болю. Сюди, напевно, мавпачкі ідуць.
Так, яшчэ один малюнак засталося знайсці. А, не, стоп, тут я был, я ж отсюда пришел. У мяне цяпер што? У мяне цяпер ёсць нейкія дзве грымелкі ў дзверы, якія я невядома куды мне ставіць. У вас было такое, што вы ляжыце ў цішыні, а потым раптам усё заціхае, і вы разумееце, што ўвесь час штосьці гудзела, і гэта была непоўная цішыня. Так, канешне. Напрыклад, калі я комп выключаю свой, сижу, гуляю, типу, могу просто, ну, перестать гулять уже, надокучить, я могу просто сесть, там, типу, у телефоне колупаться, а потом я врубаю комп, и, боже, якая тишиня настає, офигеть, просто люблю тишиню. Ой, бляха, я нават нейкую крипісторы прыгадваю про тишиню, абсолютную тишиню. Бляха, як же яна гучала. Там такая крипістора классная была, крипіпаста. Окей, я поспробую зараз її узгадати. Ці хоць раз на жыццё сваё вы былі у абсалютнай цішы? Не ў звычайнай цішы нашага света, не. У нашым свеце пастаянна ёсць штосьці, што гудзіць на фоне. Это могуць быць цвіркуны, гэта могуць быць птушкі. Нават пральная машына суседзяў не стварае шум. Мы ўсё гэта чуем увесь час. Ці былі вы у сапраўднай цішы, калі няма абсалютна нічога, аніякага гуку? Калі вы будзеце там досыць доўга, з часам вы пачнеце чуць яго, калі ён пачне чуць вас. Не, некая такая крипипаста. Ну, ці яно. Сравненько так было, калі старая лядоў не перастала гудзець. Так, бляха, было такое. У нас лядоўня яшчэ стаяла ў пакоі, блядь, як яна гудзела, і калі яна затыкалася, боже, гэта такое благословенне было. Абсалютную ціш ніхто не любіць, бо гэта ненатуральна для нашага света, насамрэч. Гэта падымае трывожнасць, калі нічога не чуваць. Нават калі падумаць так, то для нашага віда это, напэўна, яшчэ наш стары рэптыльны мозг можа палохацца ад цішыні. Типу, ну, са старых часоў у нас засталося гэтае. Ну, старажытных. Типу, калі ціш пачынаецца, да, это значыць, што здесь побач драпежнік. Замаўкаюць усе птушкі, там дзверы і ўсё такое. Мяне здаўгае, і ў маёй галаве такі балаган, што нават калі няма знешніх гукаў, у мяне цырк. Ну, век крыху прасцей можа. Блин, я не разумею, куды мне. Так, там... Не, там не трэба мне. Недавно выписали леки от СДУГ, но все стихло. Это же выдатно. Страшно было перший день. Разумею. Трошечки одиноко. Без гукаў. Мои СДУГ, але мозг працуе над таго, што ў цішы. Уже. Так, тут я все забрал. Не?
Здається, ну, от, виявляється так. Куди мені ГТ окуляри тепер пхать? Ой. Шмяк. Здорово. Здорово, Карлсон. Знаєш, там я все зробив. Яким чином мені треба потрапити туди. Забрать вентиль. Але я подобно, что рано покуль. Пули вентиль забрать не могу. Не, я ще не роздав ім'яни простирадлом. Але можна поспробувати так. Сюди нельга? Сюди нельга. Мені починає подаватися, що я щось здесь упускаю. Могу і сюди щось інше залепити. Ні, ні, ні. Не, мені здається, сюди треба ось це реально. А тут Пейн, Манки. Это брат, что помер от Драка. Неужели у проходження треба лізти знову? Где мне кассету взять эту? Сюда ставить. Нема сигнала. Почему нема сигнала? Где сигнал, значит? Эй, сигнал, ты где? Иу. Сигнал вылазь. Иу. Скуда? Сигнал хава. Меца. Заклупав. Еміліо, зроби щось з гэтым освежальником. Еміліо, давай. Это буду называть Еміліо. Тут нічого не активується ніде. Я реально просто блукаю без конца, намагаюсь щось знайти, а нічого не знаходиться. Можно... А, вот сюда. Отчинились двери. Супер. Окей, я... Эмилио? Эмилио, не. Это Эмилио. Эмилио френдли. А нет, это не Эмилио. Это Торвальд был, напевно. Так, куда оно полетело? Куда кассета полетела? Are you pizza, are you grandma? Give us a sign, kurwa. Алло. Give us a sign. Are you here? Ось. Домашнее видео. Нойс. Ну давайте поглядим домашнее відео. Як?
О, домашнее видео. И? А. Оу. Тут нават я мушу кіраваць. Гэта я гэтае відэо зняў. Блин, это прошпільно. Это классный прыём. А, як же ад яго насамрэч крыпова-то. Выглядае гэта домашняе відэо просто пісос як страшно. Боже, чому так страшно? На-на-на-на-на-на. Рамоночки на поле, мотылечки, Васильки. Тоненько каменьями нас грэе. Ніяких тут хорораў, нічога страшнага няма. Драться дзякуй. Галоўнае за безушэйнай парнухі не паглядзець хом відэа бацькоў. Ты разумееш, які гэта хорор, Эрыка? Гэта пиздос, які хорор, нахрен. А вы поглядели? Я докладно не хочу. Так, полетел. Ну ладно, я пройду еще раз. Может, что-то не то зрабіў. Спочатку был Наруто, но потом же... А, символі? Слухай, так, Наруто. До речі, добре, що ти зауважив, дякую. Экс. Теперь будет же, так? Ось тільки знайду, куди тут йти. Аж ніфіга, я ще й не бачно у темры этой. І не сюди. І не сюди. А во, сюди, 100%. Але куды мне уводзіць гэтыя дадзеныя? Дава. Наруто же. Зараз побачым, што апошняе. Зараз я палечу ў гэтую бездань. Пропачкі. Наруто же и Трифорс. Где мне их ставить трэба цяпер? Ну цяпер трэба знайсці, дзе іх паставіць і як. Алло. Эй. Привет, а где тут выставлять, да? Наруто же Трифорс, так. Самрэч гэта можа быць ніжэй, а просто чалавечак з вельмі доўгім. Ну, ось ведаць, чалавек стаіць, вось так ручки падняў, ножки колам, і яго просто
Энергія вялікая ў яго. Гэтага чалавечка. Скажем так. Дебільныя жарты. Так, вось я спускаюся. Аура фарм. На. Як же тут крипова насамрэч. Як же мне тут неспокойно. Ну ладно. Дзе увозіць гэтыя сімвалы? Трэба шукаць. Нічога такога не памятаю нідзе. Вентыль гэтай забраць. Мне па сутнасці зараз пакой з гэтымі сімвалямі адзін. Гэта там, дзе я відэакасету глядзеў. Ось тут. Наруты тут. Тут няма наруты. Нема слімака ніводнага. Як гэта так? Вось гэта і ўсё. Окей, можна дзесьці можна знайсці тэлевізор з гэтым. Са слімаком. Там, здаецца, у гары былі тэлевізоры яшчэ. Здорово, Эмилио. Галоўнае Тэабалду не сустрэць. Тэабалду будзе, мне здаецца, непрыязны. Не знаю, нас і задушыць. Пауза. А Торвальд-то кудысьці ўжо збег. Не, аж ці не сюды. Мне сюды? Не, Эмилио, мне не сюды. Подсадку. Окей, схожу долу. Ну-ка. Як мне пазнаць дзверы, на якія мне трэба вешаць гэтую штуку? Па гуку? Эти адзіны. В сэнсе я не могу нічога сюды павесіць. Як? Чаму? У меня просто зніклі гэтыя айтемы. Что за херота адбываецца, блин? Я мог... Не.
Чому треба їжа? Кіра, що ти робиш? Ежи себе купили аж. Дякую, що наполохала. За что? Это... Я отсюда... А, я отсюда пришел, так? Так. Не. Так. Ежи не буди ежи. Наполохло нормально так. Тут скриня дрыгалася, хтось я намагаўся выбрацца, і цяпер яна не дрыгаецца, яна адчыненая. Хтосьці, хто ёй быў, я выбраўся. Скетчбук. Маўпы гэтыя. Уже ёсць адшыўка ўсіх усе разы маўпаў знайсці гэтых. Так, сюды нічога не могу поставіць. Не адчыняецца. Так, а вот что... Ладно, у меня есть еще одна сторонка со скетчбука. И что мне здесь робить теперь? Блин. Это не. Это не все, куда и туды. Это нават не малюнок, куды мне... Что мне з гэтым усім рабіць? Ну нахер! Ну нахер просто ш... Так, окей, ми знову гуляємо у хованки з мавпами. Але територія стала більшою і тут стало ще крикливі. Рыш, на пожалуй, гэта не паўторыцца. Эх. Мне падабаецца пужацца, калі што. Я давяраў. Пужайце мяне, калі ласка, пужайце мяне. Мне падабаецца. Реверсивная психология не это. Не пужайте меня, не, мне не подобается, не. Пужайте, мне подобается. Я спробовал то и то, коли что. Так, я знайшов их 3 рази. Не повториться, это был апошний еврик на карте. Жайте, я как ласка. Трэба знайсці нормальный донат-сервис, бо типу, ну, 1 евро гэта вельмі высокі донат. Мінімальны. На гэтым донат-сервисе, на жаль, нельга поставіць менш. Я б поставіў мінімальны 10 типу каля 1 рубля беларускага і все. Але я не могу так зрабіць. Мінімум 1 евро і все. Упа. Это колькі? 10-20 центов.
Євроцентр було б. 1 рубль. Скільки так от, може 30 цікаво? Скільки там зараз курс? 10 центов? Не, не 10 центов, а 1 рубль. За хату платить, за интернет, так, за ГФН. Ага, знайшлися, курви. Ну, я знайшов вас. €1 3,2 рубля, здається. Ну, значить, отримується 30 центів. Євроцентів. Я б поставив 30 євроцентів. Мінімальний донат і все. Блять, як крипово це виглядає. Курва! Это, типу, рак? Рак пожирає мавпочку. Отримлюється. Рак пожирає брата. Краб. Ну. Чому жал? Чому тут повсюль гэты фігури у простирадлах? Окей, все, макаки больше не активные. У меня есть теперь... У меня есть спустившийся мячик. И что мне замробить, никто не ведает. Было. Не треба богему больше, не треба, ты что? І перший раз не треба було. Я удячний тобі щиро, але ну, не треба. А де мені його надзьмухать і як? Ну, надзьмухать. Куди його прикласти, може нельга. І эта штука шмякнулася. Нічого. А, о. Ну-ка. Чому ти не сховав мавпу? Чому ти не сховав мавпу? Я уже зробив гэта, ты дурень. Твоя чарга шукаць іх. Але яны былі на ізгалоўі майго ложку. Якое хуёвае месца, якое хреновае месца, каб схаваць іх? Пра што ты кажаш? Я схаваў у скрыню. Магчыма, матуля знайшла іх. Не? Ізноў? Мама не дазваляе нам гуляць зусім. Я яе ненавіжу. Не кажы так, Сэм. Я думаю, яна просто таксама хоча пагуляць. Наступным разам схаваем іх дзесьці ў немагчымым месцы. Ага, добра. І як ты себе адчуваеш сёння? Так, окей, нам далі нотаточку яшчэ одну. Ужо. Так, Маркі, насамрэч табе ад мяне таксама персанальная падзяка. Дзякуй, што падтрымліваеш богему. Это нават для мяне шмат значыць, для яе, дык увогуле гэта без конца азначае. А чаго? Ось. Ну, напэўна, тут усё. Окей, пайду шукаць, куды мячик гэты запіхваць. Ну. Не, навряд сюды. За што як ёсць? Ну, ёсць за што, як бы. Так, варэннем нельга яго напоўніць. Зноў гэта пш. Ты мяч засунуць. А-а-а! Мячик.
Реально просто беготня туды-сюды, і тыкаешься ў розныя месцы, намагаешься знайсці куды далей. Куды далей так і але далей хренага ведае куды. Твіч мог багата забраць. Твіч забірае у стрымераў палову. Палову ад сабскрайбаў дзесьці палову забірае, калі не са зніжкамі. Зніжкамі, напэўна, ўсё ж менш забірае. І ад біцаў таксама ён атрымліваецца там 10% 40 забірае. Ну, типу, ты ж купляеш 100 біцаў, купляеш за 1,77, здаецца, еўра. Ці такое. А 100 біцаў гэта 1 еўра. Ну, у тебя 1 доляр, там что-то такое. Атрымліваецца 77 центаў, ну, забирае Twitch. Это 10, ну амаль палова, так. Twitch, насамрэч, такая досыць паганая платформа, бо афіліейтаў просто абдзірае да нітачкі апошняй. У партнераў значна лепш умовы, і партнераў Twitch, ну, забірае там меншую камісію зусім. Значна меншую, там 30% ці штось такое. За сапкі забірае. Такая паскудная платформа. Ой, тут былі прывіды, іх цяпер няма. Окей. Белцы рахуе ў далярах. Ну, гэта ж Twitch, так. Нафіг ім беларускія рублі. І ў далярах разрахоўваюць. Не, сюды я... Трэба шукаць малюнак. Мне гэты мячык падзець. Памятаю, увогуле, гэтая платформа лічыцца са збыткамі. Амазон яе трымае на датацыях, бо вялікая. Як чалавек, як чалавек-інжынер, скажем так, я магу ўявіць, толькі ўяўляць, наколькі насамрэч дорага абыходзіцца ўся экасістэма Твіча. Бо відэастрымінг гэта такая, ну, ресурсазатратная забава. Плюс гэтыя відэа трэба дзесьці захоўваць увесь гэты час. Ну, типу, там, звычайных людзей захоўвае тыдзень, здаецца, відосікі. Афіліейтаў 2 тыдні. Калі купіць, ну, у партнераў там да 60 дзён, здаецца, щось такое. І калі купіць Prime, таксама там 60 дзён захоўвае. Але, ну, гэта... На гэтай платформе просто аграменная колькасць стрімераў, аграменная колькасць гадзінаў адстрымліваецца. Гэтае відэа дзесьці трэба захоўваць. То бок, нават просто месца для захоўвання трэба, ну, астранамічная лічба. Это все да халеры каштуе. Плюс, ну, типу, один там гэты фемтабайт, напрыклад, ну, там, ці экзабайт, неважна, 1 тэрабайт, трэба яшчэ і бэкапіць, таму што калі згубяцца нейкія дадзеныя, ну, гэта будзе не так сабе. Таму з гэтую лічбу і патрэбных тэрабайтаў трэба памнажаць, ну, як мінімум на 2. І гэта яшчэ даражэй. Але і зачыняць не варыянт, бо яна надта вядомая вялікая, дык яна і грошы прыносіць, насамрэч, ну, неблагія такія. Я думаю, насамрэч, Twitch, Amazon з задавальненнем бы забараніў рэкляму патрыонаў на сваёй платформе, але не могуць гэтага зрабіць. Патрыонаў, там, Buy Me Coffee, іншых данатных сервісаў. Яны б з задавальненнем пусцілі бы ўсе данаты цераз сябе, але не могуць гэтага зрабіць. І як туды патрапіць?
Не, сюда нельзя. Сюда? Нельзя. А! Где я? Сюда нельзя. Сенси пикап. Не так облічыў гэта ўплывом. Слухай, ну калі няма абсалютна грошай, хіба штосьці аплаціць сабе, ведаеш, ну а любая сума гэта вельмі ўплывова. А калі атрымліваецца ніфіга не малая сума, ну это яшчэ ўплывовей. Так што дарма ты думаў, што не вельмі ўплывова. Скажем так. О, стаяць там чакаюць. Теобалду Родригес. Угу. Чому мне в голову приходять імёны гэтых Санта-Барбар розных там майскіх ружей, як там гэтыя яшчэ серіалы зваліся. Ну, вядома, для богемы гэта дуже значна. Слухай, нават для мяне значна, там гэта еўросы, якімі там хтосьці падкінуць можа перыядычна. А вот евро один, гэта ўжо пісос як добра адчуваецца, ну гэта ўплывова, тыпу, і падтрымлівае і ўсё такое. Так што не гэта. І недооцэньвай, што ты робіш для богемы. Ты малайчынка, дзякуй табе. Ще раз. Yeah. Вось у мяне ад гэтай гульні вось у візажы было прыкладна тое самае. Ты просто ходзіш па хаце і не разумееш, куды табе ісці далей. Толькі ў візажы ўсё было горш, бо ў візажы магла яшчэ вылезці гэтая курва бабка, блин, ці курва прывіць яшчэ што і сажаць цябе нахрен. Тут хаця б нічога не вылазіць на цябе. Можна спокойно хадзіць. Я вас прошу, не расхваливайте. Ну ладно, не буду. Окей, не буду расхваливать. Уридос. Ну, тень гэты. А часам чалавечыя месцы ствараюць нечалавечных монстраў. Пихніся. Могу забраць гэтую. Куды мне мячик, куды мне акуляры, куды дзверы гэтыя? Навошта гэта ўсё? Грукалкі ў дзверы ўвогуле задыспаўніліся, блин. Які я збіраў 10 дзвярэй. Што за фігня? Як гэта разумець? В скетчбуку больше нічого. Здаецца, паўсюль жа прайшоўся і зноў па новым коле. Верагодна, што адвалюся з нянацкага урбу. Не вырубай пакрасці. Ну і добра. Спі спакойным сном. Скрымакоў тут усё адно амаль не бывае. Там быў адзін толькі скрымак. Спаць табе будзе спакойна. Я крычаць не буду. Так што спакойна засыпай. Вочки там заплюшчвай і спі. Баю-бай.
по крысе на росе затухают зорки с плюшки. Гули все, сказки все поховались под подушки. Смокли птушки и стрижи, 5 машины в гаражи. Ты так само каля мамы тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, очаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засыпай. Хочешь себе минус лидышать и что? Не, я хочу, как ты выспалась. Мінус глядаш, не той, как бы їх шмат, якби. Минус один, так минус один. Я хочу, чтобы всем было добро и комфортно. Я люблю людей, я люблю своих глядашов. Я люблю своих сябров. Я хочу, чтобы всем было добро и классно. Нават калі я гуляю у ёбаных хоррору, якім не зразумела, куды ісці, што рабіць. Дякую за водичку. Як мне потрапіць за гэтыя дзверы? І тут я ўсё зрабіў, падобна што. О. А скрыня-то ізноў зачыненая. Ты все позабирал. Это скетчи, конечно, страшные. Криповые, ну его нахрен. Знайшов их? Бляха, может я не всех знайшов? Ладно, зараз я вернусь. Курва! Блять! Блять! Карацей! Что это? Что, блядь, Эрика придумала? Это пиздец! У меня зараз сердце лезь не спынилось, нахрен. Я зараз принесу просто, блин. Я, карацей, таки, блядь, выхожу себе. Поворачиваю со своего покоя, блин. У прибиральню. А у меня одразу, блядь, за дверима. Я поворачиваю, а там одразу стоит ось гэтая херота. У меня зараз пульс, блядь, 130 здесь. Я не верю. Рогожа там сидит, блядь. Я ледь не обоссался там. Это у нас манекен. Для шитья. С цыцашками, так, с цыцашками. Я заебись, придумала, мне подавается. Ой, ну зато я зараз я хутенько пасу.
Остался мать. Блять, такую паску на меня еще, конечно, никто не ставил, Коля. Так давно эту хуйню поставила, что забылся уже. Я выхожу такие, блядь! Я не ведаю, было шутно у микрофон сиди, а я где-то потихнулся, коли вышел. Или микрофон я забыл выключить, и напевно добре, что забыл. Чутно супер. Ну вот же гэтай мавпы, я же их знайшов. Блин. Сюрприз, мазафака, блин. Уже ще это, як реготала было чутно. Это в голосину просто. Ой, блин. Кліп шкода не зробила. Які? Колькі там? 5 на 5 годині треба десь шукати. Треба зробити потім. Не забыть. Але тут, напевно, у одну хвилину не влезе, гэта треба хайлайт робити. Як його зробити, коли... Ну, контекст-то важен. Вельми важний контекст. Чому я так з гэтага простирадла сполохався? Ну все, тут я нічого не можу зробити. Туди пройти не можу. Что мне с этим? Окуляры Сэма, мячик. Куды мне это все? Хайлайт смонтовать можно. Так. Сбадзёраюся. Ну, конечно, не сбадзёраюся, блин. Век бы ты обосралась, а? Рагошаш. Смежно ей, блядь. Смежно, блин. Блядь. Я спужался от этого гука. Успокойся, блядь. Ты бы прижмёл, что я спужался от этого гука. Не-не-не, ну ты что, якое даруй. Мне ж подобается пужаться. Ой, блин. Кто бы мог подумать, что я возьму и испужаюсь от того, что гука, як откраковывается пиво. Ой. Ой, бля, як весело. Скрынька. Ну кто ж ставить скрыньки, блин, петлями, да, человека? Ну ё-моё. Ну это ж незручно. Их ставить звичайно у інший бок петлями до стіни. Знайшов до чого доїбатися, блин. О, вереск Ерика. Так. Гэта штось про богем уже, ружовые ветки.
Кого іншага гэта пужаць побаялася, але я ведаю, што ты вытрымаў наступству. Ой, блін, не, ну слухай, я добре так абасраўся. Типу, мяне гэта крыху напалохала, і як бы і страшна было, і смешна. Насамрэч, ну, пранк... Во, гэта можна сказаць, гэта пранк. Лаванда, можа і лаванда. Пранк насамрэч класны атрымаўся, мне падабаецца. Манекеном, блин. Выцягнула яго ж, ну. У нас гэты манекен стаіць за трэнажорам. Не самым зручным месцам. Выцягнула, атрымліваецца яго адтуль. Блять, куды мне ісці? Это больше у мяне няма для домашняга відэа. Сімвалы, дарэчы, таксама больш не паказваюць ніякія. Сюды схадзіць яшчэ раз. No data was returned. Штосьці... О, яшчэ адзін прыйшоў бот. Класс. Боты, ей, нахер пайшоў. Come to us. Нормально размаўляй, бот. На нормальнай мове можна, а? А? Не, нельга. Усё, пайшоў нахер. Штосьці хренова посціцца даем. Штосьці ідзе не так. Ну, карасе, гэта кліп гэтым манекенам, так? Так разумею, дзякую Баеме за кліпчик. Гульня, что ты от меня хочешь? Не? Ну, я бачу, что кліп нейкі. Але далей, ну, спасылка б'ецца. Что там такое? Скопіюю. А, дзе напіжалі півом. Дзякую за кліпчик. Вось гэта ўсё, ну, трэба будзе, напэўна, мне... Бот не на Твічы, бот на Кіку. Я яго ўжо гэта выдалю нахрен. Яго там. Вось, это трэба рэальна рабіць хайлайт і ў яго ўключаць яшчэ і гэтае піва. Бо, блин, это смешно. Интервильский привет, гремить цып ланцугами. У-у-у. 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 Что ганаруся пранком? Не, ну пранк насамрэч як бы добрый, да. Тут як бы нічого не сказать. Ну так, будешь что узгадать, конечно, ты что? Блять, куда идти? А яка гэта голова уже? Так, вось гэтая голова, что тут? Вон вось гэта. Read more. Это я знайшоў, это я знайшоў, это я знайшоў. Я, блин, гэта. Так. Это я знайшоў. Тут я быў. Это я знайшоў. Это я знайшоў.
Ось у гэтым пакоі, я, здаецца, не быў. А можа быў? Не, там я быў, так, там я праходзіў. Туды заходзіў. Гэта я забраў, гэта я зрабіў. У сэнсе, я не бачу нідзе прывіда. Блять, мне падобна, што гульня забагавалася, ці што? Вось нокеры у мяне гэта ўвогуле даспаўніліся. Мне здаецца, у мяне гульня забагавалася. Я гэта ніяк інакш не магу патлумачыць. Перазайду ў гульню. Нафіг гэты мячык, што гэта ўсё азначае? Які нахрен мячык? Я яго тут нідзе не бачу нават. Паказваюць рэчы, якіх, ну... У праходжанні гэты мячык ні разу не пабачыў. Гэта штосьці сакрэтнае, тыпу. Вельмі складаная гульня, занадта складана. Блін, она цікавая, она крыповая, але, ну, блін, що за фігня? Що сломалося? Де? Як? Чому? А, то бок мне треба главу зараз ад самага пачатку пачынаць, так? Реально? Що привіда? Ну і все, тут можна вирубатися. Хутка зануджваецца, калі занадта складана. Ну, я разумею. Я таксама, ну, типу, насамрэч вельмі добрае, ну, типу, не бачу нічога благога, каб глядзець у гайды, бо, ну, сядзець на адным месцы такі працяглы час, гэта ніфіга не нармальна. Окей, адкуль я туды пачынаю? Самага пачатку. Так, тут варэнне. А вось нокер ёсць, усе айтэмы ёсць. Ясна, у мяне просто забагавалася гульня і ўсё. О, чому тут двері адчинені? Якого хрена? Мені треба... Гульню би дробла, коли б не проходжу не так, я розумію. Ну реально, гульня просто тупо забагавалася здесь. Який повний момент. Угу. Ладно, выйду сюда. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Мой мозг губляет цікавість калізатих. Так, я разумею. Я цудовно тебе разумею. Мне подобная херня. Только я крыху больше вытрымливаю.
Окей, на якім етапі зараз я знаходжуся? У мяне ёсць усё. І мне вось гэты нокер трэба выкарыстаць там на дзвярах, але там няма гука. А ўсё, напэўна, зараз я змогу прайсці туды далей, не? Дзе там было гэтае? Не, так рабіць-то ўжо вядома, што. Она просто багается и не пускай меня далей. Я нічога не могу зрабіць. Ды пакуль нічога ставіць не трэба. Тут у адных з-за нейкіх дзвярэй быў нейкі гук. Мне, па ідэі, трэба пагрукаць у гэтай дзверы. Але тут паўсюль цішыня. Я яшчэ не зрабіў дзе. Ну, мне хотя бы грукалку вернули, ну. Я за ухом чухала. Нифига себе ты чухаешь. А кто так? Не, нифига, это было у гульні. Это что, ізноў забагавалася? Гэтай дзверы павінны зачыніцца за мной. Яны не зачыняюцца. Хтосьці з камерай сидзеў, сачыў за дзіцёнкам. Что, батяня, блин, ляснуться зусім, ці что? Так, ладно, есть еще место, куда можно сходить. Не. У гору треба ісці. Блять. О, трасса. Это освежальник мне до инфаркта доведи. Нет, тут зачинено. Ты, блин, гульня, ну нафига ты так забаговалась? Просто тайминг, правда, был такие, я пострухалась, и ты такие, о, некий гук. Ну ладно. Так это смешно. Так, ладно. Проходжанне дзверы, бяру грукалку, іду, роблю гэтыя штукі. Вось, мне трэба было зрабіць сімвалы вось тут. Я зрабіў гэта. Потым я мусіў пабачыць нейкага прывіда дзесьці. Ім трэба было ісці. А, ну вось, тут падобна, што яно і забагавалася дзесьці. Ось яно і адкацілася тут. Я бачыў цябе, курва.
Ладно, я пойду за тобой. Ну их нахрен, боже. Их тогда холеры тут. О! И что далее? Не знал затуп? Мне прывід занырнуў у гэтую дзірку. Я пайшоў за прывідам. Тут нічога. Дзе прывід? Куды мне ісці? Что с этой гульней не так? Ш. По ідэі, дзесьці мусіць спрацаваць скрыпт. І прывід мусіць ісці вось кудысь сюды, мяне весці, зайсці ў гэты пакой з відэакамерай, зачыніць дзверы за сабой. Праходжанне напісана, але гэтага не адбываецца. Дзе стрымеры праебаны прывід. Ну рэальна, блин, які паебаны прывід. Мне так падабаецца гэта гульня, але чаму яна так багуецца? То есть реально, что тут написано? Може мне ізноў пайсці ў гэты тоннель? Окей, давайте я яшчэ раз схожу. Ці там гэты спуск у тоннель? Чому так вырашыў? Тому што так написано ў праходжанні, так? Не сюды. Сюды, напэўна. Так, гульня реально просто тупо забагавалася чамусь. Туды я яшчэ не хадзіў. Не, стоп, хадзіў. Так, туды мне не трэба. Я ж хадзіў увогуле, у мяне задэтпаўніўся адзін вось гэты айтем, які мне патрэбны быў. І паатрымліваецца, вось калі там за дзвярыма быў гук, у мяне не было айтема, каб выкарыстаць яго. Ага, цяпер тут няма чырвонага святла, так? Ёсць. Можа мне ўсё ж не трэба тады скочыць? У яміну. Так, чакайце тады. Окей. Ідзеш скрозь туннель. Спускаешься по сходах, побачиш ТВ-экраны. Ходил туды, не? Ну так, это вось гэтыя дзверы. Так. Зворошвайся і ідзі назад у жылыя пакоі. Калі прыйдзеш у коридор, перевядзе ў жылы пакой. І побачиш прывіда. Ну ладно, пойду назад. Ой, що прывіды зніклі?
О, ну так. Ні. Ні. Мгм. Опа. Дежавю знайди. Подарунок, який знаходиться не там, де треба. Блин, музыка тут такая, конечно. Нагнетая. На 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 на. Так, некий секрет нашел, окей. Бляха. Аска проснулся, пошла кричать. Так с пистолета есть, с пистолета. Туды. Шо? Так, Аска кричить як резана, и это раздражняет. Не кричись, але проснулась, значит будет кричать. Червоные экраны. Щось вам пошасила скотка. І вона насамрэч, ну, типу, не так давно пачала такую хероту практиковать активно. Я думаю, что это все ж уплывае приход весны. Не. Штось я там не знайшов, подобно что. Не, ну вядома, лепш нехай зараз крышыць, що на 5 зранку, ну. 7. Я заколупаўся, блин, не высыпаться. Скажу, я настолько не высыпаўся, что я учора прачнуўся. Яна, як заўсёды, подняла меня 7. Я 8, я штось парабіў і просто вырубіўся нахрен потом. А, б'ему проводим. Так. Б'ему поехала, я лег, я звычайно не могу день спать. Я лег и все, меня вырубило нахрен. И такое светло мне перешкажае спать, я не могу просто, ну, мне няма гэтай мутацыі судоўнай, когда дазваляю день спать. Тут я не могу менять символы. А нихуя концерт назначены, квитки распроданные. Так, ой, бенефис будет торговый. Блять, да куды мне идти, боже, трасса, курва, холера. Ладно, моя пакуль працоўная тэорыя, што мне трэба штосьці вось в гэтым старэйне зрабіць. Тупик, нічога няма.
я нічого не можу, ніякі вияви на моніторах. Я можу прийти тільки сюди. Я бачив, як сюди ніякий привід падає. Бездень. Эту хероту я прости не могу. Я пердолі. Ладно, я зараз спускаюся, гляджу, чи змінилося щось в стіні. І треба нахрен скончати готово. Ну, і просягувати всю середу. Об середу. Я уже, каліше, розтомився від этой бігатні за хрен ведає чим, хрен ведає куди. Це криху фруструє, каліше. Просто не розумію, куди мені завести і навошти, ну типу. Ну все ламається постоянно, все кудись не туди. У сенсі звери отчинилися, блядь. У сенсі, блядь, ГТ звери отчинилися. Ну ладно. Ну ладно. Окей. Окей. Знаешь, что я ходил, дернул хрен, блять, веде кольки. Ошибка зовется сапраўдны хоррор. Знайди то, что полохае насамрэч. Шлыханы, жальник поветра. Это что, это треба было просто гэтай дзверы дзёрнуць патрэбную колькасць разоў? Я не думаю, что гэта слушны спосаб узнагародзіць цікаўнасць. Блять, окей, гэта класны жарт. Это явно великденка, и, блин, это фришпильно. Бля. Ну, типу, я знаходжу різні секрети, я знаходжу непотрібні мені речі, нахрена я ним є увогуле не єбу. Знаходжу ось, блядь, які отшивки отрымлюваю вельми редкі, там, ну, типу, з золотою каймою отшивка. Я не могу пройти далее по сюжете. Блять, что за херота? Чему? Вот что? Як? Нифига себе, 6-поверховую пирамиду собрала. Класс. О, двери зачинились. Не? Не. Лайшенка бы ема, офигенная пирамида. Ну, 11 комбо, нифига себе. А ты чему обосралась? От чего? Эрик? Некий гук с кухни шур-шур. Это Аска лупается у сметницы 100%. Жальник шлыханы. Блин, я просто охуеваю. Типу, демка насамрэч легко проходилась без таких проблем, без таких затупов. Это наша мамзалижа против. Аска, клясика. Потом пойду погляжу еще раз на пшикалку.
Аутентичні освіжальники, це реально хоррор, ну. Цікавий жарт, конечно. Ну, в сенсі. Що це за глюки були? Бляха, ну я ведаю, што павінна адбыцца. Чаму не праходзіць гэты шлыханы прывід? Калідоры мусіць парасці прывід, зачыніць дзверы. Пакой з відэакамерай. Мне... Я павінен пайсці абысці гэтую херату, пайсці вось з таго боку зайсці. Пайсці ў гэтыя дзверы. Гэты калідор. Там дзверы мусяць быць зачынены, і тут у нейкія дзверы будзе нейкі званок, там ці што такое. Мне трэба будзе прыладаваць вось гэтую фігню паставіць, як я ўжо рабіў на іншыя дзверы. Пагрукацца і зайсці ў пакоі. Не, гэтага не адбываецца, штосьці зламалася. Блядь, у пізду, просто у пізду, я... Вату, у меня есть ватные диски, я зараз их принесу с собой, я ўсё, гэта просто пиздец, гэта немагчыма, я потым, конечно, яшчэ поколупаюсь, ну, середу нормально гэта стрыміць, але у мяне фрустрацыя, я злы. Бо гульня толькі стала крыповай, толькі стала страшнай. І ўсё, і пайшлі затупы такія. Ой, ось. Бачыце, правду кажу. Карацей, ўсё. Ідзіце спаць. Всім добрых сноў. Всім дзякуй, што сёння завіталі. Всім абдымашкі, усім цеплыні, добрага настрою, добрых сноў і ўсяго лепшага і халодкага. Всё. Бай-бай. Пайшла ў сраку, блін, валасатая. Могильчик, дзякуй гары. У нас вельмі напружаны момант. Так табе, курва, так табе, мудзіла. Ой, блядь, я в ахуе. Полымяная прапанова. Новая цацка нашей компании, всего серии номер 1488. Лялечный Адольф. Ідзе ў комплекце з лялечнымі габрэямі і лялечнай духоў. Хочаш пабачыць майго лявончыка? Хвілінка адукацыі на канале Тодзі. Футарал тое самае, што футляр. Вучыце мову разам з Тодзі. Ай.